Я вельмі шмат разоў распавядаў, што музло і ўсю хуйню я пішу на Teenage Engineering. І тебе з'явілася другая хуйня. Да. І ў маім жыцці з'явіўся Pocket Operator ад Teenage Engineering. Бля, гэта нейкая бумажная хуйня, не? Чувак, фішка ў тым, што гэта, здаецца, самы-самы танны сэмплер, які толькі існуе, але гэта цалкам паўнавартасны сэмплер, у якога ёсць там невялічкая колькасць сваёй памяці. Ты насамрэч ты можаш на ім сэмпліраваць. І па функцыяналу, калі мы кажам пра тыпу апрацоўку і пра сэмплінг, ён не вельмі моцна адрозніваецца ад OPZ-кі. Але, блядь, гэта, сука, самая незручная хуйня, якая толькі існуе. Па-першае, батарэйкі зараз дастану якраз, каб паказаць. Тут вось ёсць, тыпу, ножка, на якой ён трымаецца. Тыпу, ты яго кладзеш вось так на стол. Бля, выглядае проста як звычайная плата. Но гэта і ёсць звычайная плата. Ну, Ён не шмат каштуе за конт таго, што на яго апранаецца там спецыйныя прадаюцца на яго такія чахлы, як кавера тыпу з кнопкамі рознымі і гэтак далей, і гэтак далей. Вось, і яны каштуюць болей, чым сам сэмплер, ці што. Вось, і ён, сука, ездзіць. Ён, блядь, у яго вось гэтыя маленечкія калькулятарныя кнопкі, якія, блядь, час ад часу не праціскиваюцца. Мой вывод такі. Просто ты набываеш гэтую штуку, куды-небудзь яе прыгожа вешаеш ці ставіш, і ён у цябе ведаеш просто як частка інтэр'еру. Ты ж можаш просто на гэтую ножку якую-небудзь гумовую хуйню налепіць. Чувак, гэта ніяк не выпраўляе таго, што яго маленькія клавішы. Гэта ніяк не выпраўляе таго, што... Ну яго вагі няма, каб яго прыціснула да... Глядзі, тут яшчэ такая фішка. Напрыклад, калі табе трэба пераключыць паттерн, вось ты вбіў сэмпл, і у гэты же сэмпл з яго пачаткам ты хочаш, каб пачалася, напрыклад, ударка. Для таго, каб гэта зрабіць, табе трэба пераключыцца на іншую дарожку, а для гэтага трэба зажаць адначасова 4 кнопкі, блядь. А ён вось такі маленечкі. Ну і ты адным пальцам зажимаеш 2. Ну ты адным зажимаешь 2, другим зажимаешь 2, і тут ёсць, блядь, я вас не ведаю. Вось уявіце, што я вось, напрыклад, зажал тут кнопкі, і я яшчэ безымянным пальцам пачынаю, блядь, прокручивать гэты сраный, як это, патэнцыометр называется. Вось, каб просто отодвинуть, тыпу, на наступны крок. І, короче, гэта, мне здаецца, што вельмі клёвая ідэя, вельмі прышпільны дызайн. Я разумею, чаму яны выстралілі з імі, таму што гэта, ну, рэальна прышпільная штука, каб пасядзець, пагуляцца 2 гадзіны. І тыпу за сваіх там 49 евро ён цалкам адбівае свой кошт. Вось, але я не разумею, як на ім можна напісаць нешта паўнавартаснае. Я, каб пісаць вось на гэтым, выкарыстоўваю 2 медиклавы, iPad і ўсю хуйню. Вось. А як гэта рабіць на гэтым, я не разумею. Мне здаецца, тут ёсць вельмі прышпільны 8-бітны апрацоўшчык, і як бы тут ёсць з аднаго боку выхад, а з другога ўваход. То бок я магу, напрыклад, гук пусціць з яго ў OPZ-ку. Вось. І потым апрацоўваць, і як бы, тыпу, як запісваць гэты сігнал. Але, ну, кароч, гэта настолькі незручна і настолькі не... Вот, напрыклад, ты хочаш падараваць яго чалавеку, які ніколі ў жыцці не займаўся музыкай, сэмплінгам, хоча паспрабаваць нешта электроннае. Тады пытанне, ты еблан, нахуя такое дарыць? Так, вось дакладна. Тыпу, я чалавек, які там падобным займаецца, ну, як мінімум некалькі год паўнавартасна, я не магу зразумець, для каго яно зроблена. Ну, то я разумею, тыпу, вось яно зроблена, мне здаецца, для такіх же гікаў, блядь, як я, якія такія, тыпу, прышпільна, можна паціскаць на клавішы. Не ведаю, мне падаецца, гэта калі ў цябе вельмі шмат патэнцыялу, вось, ты хочаш пісаць музыку, але ў цябе пры гэтым няма шмат грошай на... Гэта табе ніяк не дапаможа. Табе нашмат прасцей, блядь, зайсці на торрент, спампаваць, блядь, якую-небудзь давку на кшталт Logic Pro. Просто у Logic ёсць усё адразу. Вось, там, тыпу... Так, а хулі ты тады на Logic не пішаш? Я пішу на Logic. Так, а нахуй табе ўсё гэта? Ну, глядзі, я займаюся тым, што я пішу музло на сэмплеры, а потым даважу яго да ума ў Лоджыку. То бок у мяне гэта так працуе. Там вакалы, блядь, ударкі, якія я выкарыстоўваю, эфекты ўсе, якія ёсць, яны з Лоджыка, так. Але... То бок гэты ебаны гук так сама? Нет, гэта якраз такі сэмплер.
Гэта ёсць такая бібліятэка для ёсць сайт OP1 Fun, куды выкладаюцца ўсе банкі сэмплу, на якіх працуюць чувакі, якія пішуць музло на Teenage Engineering. Ёсць одна бібліятэка, да якой нам ніколі ўжо не трапіць. Напрыклад, ленінская бібліятэка горада Магілёву. Ці шо? Я пра мінскую. Ніколі, я не хацеў не сказаць ніколі. Ты ў ёй быў калісьці? Хаця б адзін, раз. Вось менавіта па гэтаму і ніколі, таму што яна нахуй не трэба. Я там быў адзін раз, мы падымаліся, на вось гэтую пляцоўку абзорную, і ты на яе падымайся такі, ебать, уручча, заебок. Я заўжды хацеў паглядзець, на уручча. Што? Я толькі грошы на яе здаваў, і ўсё. Ну, як і я. Нас не пыталі. Як і ўсе мы. Добра, не я, мои бацькі, блядь. Вось, што? Я думаю, што трэба пачынаць. Усім прывітанне, першы гікаўскі, 60, здаецца, 7 выпуск. Мы спрабуем выходзіць больш-менш стабільна нанова. Дзякую, Вадзім, за тое, што ты гэта кантралюеш. Вадзім забраў на сябе усю херню, якая мяне раздрыжняла. Уся гэта якая? Пісаць шоу-ноты, напрыклад. Ох, як цяжка пісаць шоу-ноты. Господі, я не магу. Каб ты разумеў, я не ведаю, мяне зараз камянямі закідаюць, але шоу-ноты я пішу як? Я беру навіны, чытаю гэтыя навіны, потом закидываю гэтыя навіны ў чат GPT і кажу, зрабі мне шоу-ноты. І ўсё, і скидываю іх табе. Я такі, оп, добра, калі я нешта не разумею, такі, так, трэба пра гэта пачытаць. І крыху больш-менш яно неяк прыходзіць да стану. Нам Дмітрий напісаў, выпушчу пераклад і можете запрасіць. На Сталкер? На Сталкер, так. Ну, добра. Хто не ведае, у нашай элітарнай суполкі вы б маглі б атрымаць раней за ўсіх пераклад другога Сталкера на беларускую мову. Так. Таксама вы маглі атрымаць пераклад Baldur's Gate 3 на беларускую мову. Патэставаць раней за ўсіх, як мінімум. Паразітырую на чужым кантэнце, які ты выпускаеш ввогуле. Мне падабаецца просто, што ў нашу суполку элітарную подписывайтеся, там спасылачкі ўнізе ёсць на Patreon, там сабралось да халеры контент-крэатараў і такі, ну зацэніце, вось гэта там, напрыклад, агучваю, вось гэта раблю. Што, тыдзень у нас нейкі дзіўны атрымаўся, я б сказаў так. Ну, да, там... Калі коротко казаць, гэта FTC спрабуе напіздзюліць за апошні год усіх, як мне здаецца. Усіх, але чамусьці больш за ўсё дастаецца Microsoft, блядь. Ну, слухай, яны ж не так даўно, просто пакуль мы не пераходзім да гэтай навіны, там же была такая навіна, што яны ж даебаліся да Гугла, і у іх больш за ўсё было прад'яву праз Android. То бок яны хацелі прымусіць Google прадаць Android. Але ў выніку... Але да, вось у выніку яны сайшліся на тым, што Google просто як бы аддзеліць, адмежуе ад сябе Chrome у іншую кампанію, якая будзе займацца сваёй камерцыйнай дзейнасцю. Вось. Хаця... Ты Chrome ведаеш, хто набудзе? Дачка Microsoft. І будзе гэты Edge, які выпускаецца. Я не ведаю, ніколі ў жыцці не карыстаўся Edge'ем, таму што ў мяне няма вінды. Ну, слухай, Microsoftу вялікі дзякуй за Copilot. А якім браузерам ты карыстаешся? Якім файловым абменнікам ты карыстаешся? Skype! А на якім... Блядь, дзе ты чытаеш навіны? Ты не ведаеш гэта? Не. Карацей, добра, я табе потым скіну, як Глеб Семёнаў. Ой, да, дакладна, пра нехту там нешта было, да? Так. Глеб Семёнаў, гэта чалавек, распавяду гэта хуй з ім тут. Яны пісаліся з сумным Коленькай, і ён быў у Вільні, яму трэба было запісаць падкаст. А мы з ім не былі знаёмы ў жыцці. Вось, і ён прыязджае ка мне домой,
і першы, а гэта быў дзень, калі Гайдукевіч запосціў свой струк у свой канал. І чалавек ко мне заходзіць дадому, і першае, што ў мяне пытае, кажа, ты струк Гайдукевіча без блюра бачу, і адразу мне цяне вось так тэлефон, і такі, глядзі. Ніхера, тут у мяне, здаецца, ёсць разумны фокус. О, ніхера сабе. Да, і у цябе ёсць. Да чаго айфоны дайшлі. Ох ты ж, бля-хамуха. Не то, што ваши гэтыя Google Pixel. Подлучи Google Pixel. Бля, ты глядзі, зараз прыйдуць. Да. Гэта вусата-барадатыя лысыя людзі, якія пачнуць нас пиздзіць просто. Так, карацей, што у нас зноў такі моя любимая рубрика, блядь, што у нас што у нас у беларускай супольнасці здарылася за гэты тыдзень. Нарэшце мой родны гук выпусціў Немону у беларускай агучцы. Так. Сёння бачыў паведамленне ад элітарнай суполкі майго роднага гуку. Ці што, далучайцеся туда, ляжыць красивый, прыгоженькі файлік, вось, у 2 гігабайта ці ў колькі, вось, можна ўжо паглядзець. Хіба можна паглядзець, мне падаецца, яны пакуль што толькі па падпіске раздаюць. Ну так я про то і кажу, падпішыцеся, занесіце ім грошы, і ўрэшце рэшт. Ну так вось. Калі вы не заносіце грошы майму роднаму гуку, ну куды вы, блядь, заносіце? У першы гікаўскі, што ли, вар'яты? Ідзіце, занесіце грошы майму роднаму гуку і Рудзе. Ну так... Там, дарэчы, ёсць галасаванне за найлепшага контент-крэйтара. Гэта другая навіна, так. На дадзены момант тэлеграм-канал «Шляхціц Завальня» праводзіць гульнявую прэмію года сярод беларускамоўнай прасторы. Там ёсць і лепшыя блогеры, і лепшая гульня, і лепшы саунд-дызайн. Давай пройдемся просто, у мяне адкрыта просто. Ты хочаш прям прайсці, як мы гэта рабілі з Гоці? Што нам забараняе? Глядзі, контент-мейкер года. Першае, ну, тыпу, першае, за каго ты можаш прагаласаваць, гэта чамусьці першы гікаўскі. Бля, дзядзька, я табе скажу больш. Я зараз бачу рэзультаты галасаванняў. А дзе? А ось табе ўсё скажы. А, ну ладно. 53,4% за Руді. Врубите, калі ласка, вожика. Там здесь у тебя кнопочка есть. Якая? Блядь, вот это поворот. Вот это поворот. Другое. Ну, 15,1% перший гікаўскі. І 9,6% беларускі геймер. Да, дарэчы, беларускі геймер красавчыкі. Я ў іх таксама навіны чытаю. Я пішу. А я пішу. Я іх не пішу, я іх рэпошчу просто. Такі, о, нормально, самому не трэба пісаць. Так, самая чаканая гульня года, ну, зразумела, GTA 6 на першым месцы, потым ідзе Kingdom Come Deliverance. Мне падабаецца, як ты сярод контент-мейкераў просто скіпнуў Мстиславскую богему, вось. Там была Мстиславская, там усе былі. Ну, бля, добра, давай па ўсім пройдземся. Мстиславская богема, 1,4%. Бля, ты просто будешь агучваць яшчэ. Ну, не, ну, тыпу, я называю 3 месяцы, все, идем далей. Что, ты хочешь, могу усіх? Не, просто я ведаеш про тое, наколькі гэта этычна, таму што галасаванне яшчэ не скончылася, а ты яго ўжо абвесціў. Не, ну, на дадзены момант гэта выключна ну, блядь, а то не разумела, хто возьме контент-мейкеру года. Ну, конечно. Камон, дядька працуе, блядь, не пакладае рук. Я ўвогуле не ўпэўнены, што ён спіць. Я калі што пра Руді. Добра, давай, далей. Самая чаканая гульня года. У нас ёсць, ну, не будам раскрываць, добра. У нас ёсць GTA 6, у нас ёсць Kingdom Come Deliverance, у нас ёсць цивілізацыя 7, Assassin's Creed Shadows, яго нехта чакае, курва. Evout, які, ой, нешта дзіўнае з Evout'ам адбываецца. Ну тут, каб ты разумеў, тут па 3 старонкі гульняў. Ну, трэба ці не трэба? Мне падаецца, не трэба. Хутчэй за ўсё, мне падаецца, што пераможа GTA 6. Я б хацеў, каб перамагла Kingdom Come Kingdom Come 2. Ну вось на дадзены момант у яе другое месца. Я, дарэчы, галасаваў за яе. У іх разрыў з GTA 6 у 1 голас. Пакуль што. Можаце пайсці і ўсё змяніць.
так что ведаеце ли. Лепшая адаптацыя: Arcane, Fallout, Borderlands, Like a Dragon's Yakuza, Knuckles. Я не ведаю, што такое Knuckles. Ну вось, карацей, Arcane, дарэчы, Arcane я да сіх не паглядзеў, што вельмі сумна, але з другога боку яшчэ і перакладу ніякага няма Arcane. Ты ввогуле тут, чаму ты маўчыш? Да мне, блядь, по працы. Я зараз телегу закрою, тому што мне там тэрмінова написали. Давай, я чекат. Лепшая адаптацыя: Arcane, Fallout, Барда. Ну, Arcane по любасу, там, типу, варыянтаў няма. Ну, слухай, судзячы з галасавання... Не, а што? Ну, вось. Запік, просто скажи мне, выражана постпрадакшене. Fallout. Fallout? Дядька, Fallout атрымаўся добры, дарэчы. Нет, ну просто ў параўнанні з Аркейнам, які зараз усё рвёць. Карацей, за ўсё пераможа далёка не Аркейн, таму што праблема ў тым, што Аркейн гэта мультсерыял. Fallout гэта больш масавы прадукт, як па мне. Гэта серыял, які вельмі... Ну, калі ён выйшаў, людзі такія: вау, ідзіце, глядзіце Fallout. Fallout гэта цікава, гэта пастоп. Карацей, постапакаліпсіс, усё гэта, мы ўсё гэта любім. О, на мяне пачаў дзейнічаць бейсбол. Зараз будеш сидзець. Ну вось. Лепшы мультиплеер: Call of Duty, Helldivers 2, Warhammer Space Marine, Taken 8, Super Mario Party. Ой, зразумела, што пераможа. Ну, хутчэй за ўсё Helldivers 2, таму што ён атрымаўся вельмі добры. Іншая справа то, што яго крышачку праселі рэйтынгі, але ў гэтым вінаваты як і самі Sony, так і Arrowhead, таму што те контент. Вось. Лепшая RPG. Слухай, ну на дадзены... Не, я не задаволены. Я спадзяюся, конечно, пераможа Dragon's Dogma, але мне здаецца, не Dragon's Dogma. Пераможа які-небудзь, Dragon Age Veilguard. Які прямо, ну, типу, не гледзячы на тое, што пра яго піша прэса, але там такое сабе, я не ведаю, ну, просто... Душны, гэта не РПГ, гэта... Чувакі праебалі просто кожны кавалак. Вось зараз, ведаеш, вось Dragon Age просто выкрэсліць нахуй усе вось гэтыя павесткі, тое, што пра што спрачаюцца людзі, гэта мне не цікава. Да там не так шмат гэтай павесткі. Так не ў тым праблема, мяне гэта вось цалкам не цікавіць. Мяне цікавіць тое, што, 50% геймплея, што ты ідзеш па карыдоры за кімсьці, вось, і час ад часу просто расстрэльваеш мабоў. Дызайн тых же самых мобов, вспомни Dragon Age Origins, ты же, вось порождение тьмы, вось уся гэтая херня, но оно было эпичным, гэта было Dark Fantasy. Зараз гэта, ну некі Assassin's Creed фантастичны. Я про дизайн, я кажу про дизайн локацыі і ўсё гэта. Прычым дизайн не кепскі цалкам. Дизайн добра зроблены, над гэтым працавалі прафесійныя аніматары, прафесійныя 3D-шнікі. Гэта, то бок, усё зроблена на вельмі выдатным узроўні, пры гэтым нармальная цалкам аптымізацыя. Але настолькі не Dragon Age у гэты момант, настолькі не атмасферна адбываецца ў гэты момант. Я хуй ведаю. Гэта быццам бы адаптацыя Dragon Age ад Disney. Ну так, вось нешта такое. Поріж ёсць выказ тыпу. Я не ведаю, мне вельмі па тым відэаматэрыялам, якія я бачу, мне вельмі спадабаўся дызайн лакацыі ў Dragon Age. Вось, але з гэтага дызайну лакацый праблема тым, што ў ім вельмі моцна выбіваюцца дызайны персонажаў. Ну так. Персонажы выглядаюць быццам бы іх, ведаеш, умоўны Fallout засунулі з мультика Disney. Ты такі, ну яны ввогуле не выглядаюць так, як павінна. Нема нейкай такой... забыл слово. Короче, синергии паміж дизайном персонажей и дизайном локаций. Вось. Не, так, карацей, что у нас у списке на лепшую RPG? Dragon Age, зразумела, Dragon's Dogma, Like a Dragon, Метафора, Рефантазия, Final Fantasy. Вось, дарэчы, Final Fantasy я прашляпіў, але у той же момант у Final Fantasy на дадзены момант першае месяца. Ну, слухай, такая гульня культавая. Ну гэта ж перезап... Да, ребіс, ён не кепскі, таму кажуць, што з ёй усё добра. Я ў яе не гуляў, я калісьці прайшоў... Я вахую Baldur's Gate 3, 1%, блядь. Але ж
Ну, слухай, Baldur's Gate 3 гэта гульня мінулага года, не? Мне здаецца, так. Гэта гульня мінулага... Чаму? Алло! Нешта не тое. Я гляджу на спіс інді-гулін, якія вынесены тут, і, чэсна кажучы, ну, сярод іх то Балатро, я не ведаю, гэта тое, што зараз таксама намініруецца на гульню года. Animal Well, Manor Lords, Pacific Drive, The Plucky Square, UFO і Нева, я не ведаю, што гэта. Я ніводнай гульні не ведаю, мне здаецца, настолькі у мяне настолькі моцная дыстанцыя зараз з інді-гульнямі, што я прям, мне здаецца, ўсё прыебаў. Слухай, каб ты разумеў, з гэтай гульні, ну, Балатра, мне падаецца, можа ўзяць намінацыю, тыпу, лепшай. Мы так, ведаеш, распавядаем, быццам бы гэта афіцыйная намінацыя, якая вось там. Гэта афіцыйная намінацыя. Гэта афіцыйная намінацыя сярод беларускага кам'юніці. Да. Так вось, Manor Lords гэта гульня пра градабудаўніцкі сімулятор сярэднявечны. Вось. І ў яго вельмі вялікі шанец перамагчы, бо ён кажуць, што ён вельмі такі неблагі. Дарэчы, калі не памыляюся, у Рудзі ёсць агляд на яго. Да, слухай, мне нешта падабаецца, можа пагуляць у яго. Pacific Drive гэта таксама у Рудзі, дарэчы, таксама ёсць агляд на Pacific Drive. Гэта гульня пра постапакаліпсіс, вось, і пра машыну. Рондондон. Так, там, дзе ты апгрэдзіш сваю тачку і ўсё гэтак далей, гэтак далей. Карацей, ці Pacific... Дарэчы, Manor Lords, ці што ёсць у геймпасе. Можна паспрабаваць. Ну, вось, так. Так, лепшая пужалка. Silent Hill 2. Всё. Тыпу, ніякіх варыянтаў больш няма. Ну так. Stalker 2, слухай, я... Так, такая сабе пужалка просто, Stalker 2. Гэта вельмі такая сабе пужалка, але мне падаецца, гэта таму, што я гуляю на маніторы, і ў мяне гук праз манітор ідзе. Але калі б я гуляў у якім-небудзь, у наушніках, і я б в які-небудзь падвал зайшоў, то я б такі, ну так, гэта было б страшненька. Але на дадзены момант я памятаю, што я баляўся. Што я баяўся гуляць у першыя сталкеры, таму што мне было страшна. Ну, тыпу, я лічыў гэта насамрэч пужалкай, але на дадзены момант я не ведаю. Я жыву ў Еўропе, я плачу падаткі ў Еўропе, у меня еўрапейская медыцына, і я гэтага баюсь больш, чым кровасмокаў з другога сталкеру. Да, факт. Як чалавек, які учора быў у зубнова, магу сказаць, што было балюча непростое, што мне сверлілі зубы. Лепшая музыка. Бля, не ведаю, ну, тыпу, ёсць японцы, вельмі шмат японцаў, той же самы Silent Hill, Stellar Blade. Так, Астробот, Final Fantasy, але, так як гэта галасаванне беларускае, хутчэй за ўсё пераможа Stalker 2. Ну да, і там музычка прышпільная насамрэч. Вельмі прышпільная. Слухай, я пачаў слухаць. Ты ведаў, што вельмі шмат якім выканаўцам, песні якіх былі ў другім Stalkerы, у іх вельмі моцна пашырылася аўдыторыя на стрімінгах. Ну, так, можна вспомніць выйсце Alan Wake 2 і там, тыпу, просто... Ну, дядька, слухай, Alan Wake, там музыкі з якіх краін? Ну да, не украінскія. Дакладна не украінскія, так. Але, тыпу... Але калі ты ведаеш, ёсць прэцэдэнт, калі чувакі заходзяць на стрімы да англамоўных стрімераў, а іх, тыпу, які-небудзь сет-світ грае, які ёсць у Сталкеры, і яны такія, вау, ну, тыпу, мне спадабалася гэтая песня са Сталкера, бо вельмі шмат постпанка, і я зразумеў, чаму мне не падабаецца «Маўчаць дома». Бо мне не падабаецца постпанк на расійскай мове. Я пераслухаў сет-світ, я такі, ну, у яго там сумесі Індіі і постпанка. Вось, мне спадабалася, і я такі думаю, бля, а дай я паспрабую Нюрнберг паслухаць. Бля, і мне зайшло. Да, ну і, дарэчы, вельмі раз'ёбны. Мне так сам А падабаецца. «Маўчаць дома» не. І я зразумеў, што гэта хутчэй за ўсё з-за мовы. Ну, тыпу, не тое, што я такі, расійская. Не, я просто, тыпу, для мяне больш аўтэнтычна на іншых мовах гучыць постпанк. Напрыклад, той же самы я знайшоў нядаўна выканаўца француза. Вось, ён таксама робіць постпанк, і постпанк на французскай гэта прышпільна.
Да, мне таксама зараз падабаецца не постпанк, просто французская музыка. Я электроніку розную індзе слухаю. Таксама. Ты зараз можаш Строма Эпаш не слухаць, не? Не. Так, лепшая графіка. Лепшая графіка Stellar Blade. Чаму Braid? Stellar Blade, Astrobot, Black Myth Wukong, ну, хутчэй за ўсё. Dragon Age, Elden Ring. Ну, слухай, у Elden Ring, ну, цікава, што ў іх ёсць нейкі Stellar Blade 2. Што гэта? Я не ведаю. Ну-ка. Але выглядае так, быццам бы пераможа Black Myth Wukong. Лепшая атмасфера. Бля, я нават глядзець не буду. Сталкер. Здаецца так. Ну і там, слухай, там яшчэ ёсць Silent Hill, который насамрэч атмасферны таксама. Ну, слухай, Silent Hill, ён дае табе адчуванне таго, што небяспека. Ну да. А Сталкер, ён такі... Той від хорара, якому не трэба скрымеры увогуле. Так. А Сталкер, ён такі, паглядзі, як у нас можа быць і прыгожа, і страшна, бо гэта зона. А ў зоне адбываецца ўсё. Вось. Лепшы ремейк ремастер Silent Hill, тут няма нічога нават. Не, ну слухай, Персона яшчэ, як бы, таксама заслугова. Таму, ну, типу, Буча была нармальная праз Персону. Дзядзька, зноў жа, мы кажам, ну, калі мы будем разглядаць гэта у больш глобальных маштабах, не выключна беларускай суполкі, ну, так, магчыма, возьме нешта іншае. Але, ну, калі мы разглядаем гэта выключна як беларусы. Ну, так. І я таксама, калі галасаваў за Silent Hill 2. Ну, вось. Я не памятаю, што я нават галасаваў. Лепшая DLC Elden. Таксама, ну, тут ёсць яшчэ Destiny 2, Crusader Kings, Final Fantasy, Diablo 4, ну, типу, самае наибуйное і самае такое хайповае DLC году, гэта 100% Elden Ring. І гульня года. Слухай, тут номінантаў значна больш, чым на Гоці. Тут і Astrobot, і Balatro, і Stellar Blade, і Stalker 2, і Dragon Age, і Black Myth, і Метафора, Animal Way, Taken, Like a Dragon, Prince Persia, Dragon's Dogma 2, ну гэта мой номінант. Helldivers 2, Warhammer, Elden Ring, Ready or Not, усё гаўно нічога не робіць нармальна. Age of Civilization і Silent Hill 2. Але зноў-такі гэта беларускае галасаванне, Stalker 2. Вось што пераможа. Што пераможа? Я не ведаю, што пераможа. Я бы аддаў... Просто ты мне так прожужжаў вушы Dragon's Dogma 2, што я бы ёй аддаў. Для мяне год жа цалкам быў не гульнявы, таму... Ну вось, калі не памыляюся, то калі я галасаваў, я і аддаў за Dragon's Dogma. Для цябе там, можа, уплывовая гульня. Бля, так, яна мне вельмі спадабалася. Ну, так вось, карацей, калі што, ёсць спасылачка ўнізу, пераходзіце, галасуеце і ўсё. Так. А мы вяртаемся да... Яшчэ не ўсё, слухай, яшчэ ёсць навіна ёсць аб тым, што Вожык з Артёмам. Смешныя карцінкі, ці як называецца яго тэлеграм-канал? Так. Яны пераклалі першы сезон серыяла «Што мы робім у цемры». Калі хто не ведае, гэта серыял... Я дакладна не ведаю, як ён сувязаны з фільмам, я не памятаю назву арыгінала, але на расійскай ён гучыць як «Рэальны упырі». Не ведаю нават. Ведаеш, хутчэй за ўсё. «Рэальны упырі». Так. Гэта ён зроблены як інтэрв'ю з вампірам, але камедыя. Упершыню бачу. Сур'ёзна, ты не глядзеў гэты фільм? Нет. Бля, паглядзі абавязкова. Ай. Там Тайка Вайтіці грае, ну. Хто гэта? Гэта лепшыя годы Тайка Вайтіці. Хто гэта? Блядь, ты не ведаеш, хто такі... Ты ведаеш, хто такі Тайка Вайтіці? Усе ведаюць Тайку Вайтіці. Блядь, упершыню бачу. Блядь! Вось увогуле, я хз. Ён сцэнарыст Рагнарока, калі што. Тор. Зноў такія лепшыя часткі, Рагнарок. Гэта лепшая частка Тора, мне падаецца. Ты пра Тора, не, я думаю, ты пра God of War Рагнарок кажаш. Ты можа яшчэ і Кролік Джоджо не глядзеў? Не. Бля. Я гляджу прыблізна один фільм на год. Ну вось наступны хай будзе фільм Кролік Джоджо у цябе. Не. Ці рэальна ўпры. Не. Ты не хочаш бачыць Гітлера? Не. Бля, гэта вельмі цудоўны фільм.
Асабіста, калі там грае Скарлетт Йохансон. Што? Там яшчэ і Скарлетт Йохансон грае. Але вельмі прышпільны фільм аб тым, засталося дадаць туды Тома Хохланда і так. як бы... Вельмі прышпільны фільм аб тым, як нямецкі мальчык баіцца еврэйскую дзяўчынку. Ну так вось. Яшчэ, слухай, ёсць маленькі анонс, што да мяне прыедзе кабель ТРРС, і я, магчыма, пачну ў наступную пятніцу, магчыма, включу які-небудзь стрымчык. А навошта ён табе? Як для стрыма? Кабель? Да. Каб усё гэтае абсталяванне падлучыць да Xboxу. Ці AAS. Тыпу у геймпад, і з геймпада ты раздаеш гук. Так. Окей. Бля, гэта вельмі ебліва. Чаму? Адзін кабель. Не, тыпу там і затрымка будзе, і якасць, магчыма, будзе такая. Ну, кароч, трэба паглядзець, конечно. Якасць гуку? Да. Потому что ты сабе кодекам АЦ абмязоўваеш. Дзядзька, людзі стрымляць з Xboxу з вельмі добрым гукам. Так хутчэй за ўсё праз картку захопу. Не, у тым ты і справа. Да? Ну ладно, я пагляджу на тое, як это у цябе будзе працаваць, ці што буду глядзець цябе змест малатка. Магчыма, гэта і не будзе вогуль, таму што я ж такі сёння захацеў, паслязаўтра не захацеў, бо, напрыклад... Логіка стварэння нашага падкасту. Я гэты кабель, карацей, я знайшоў гэты кабель у Вільне за 20 евро, родаўскі. 20 евро. Я такі, дзякуй, не трэба. Вось, потым я знайшоў яшчэ адзін, уже не родаўскі, за 2 евро, але ён прыедзе праз месяц. Я такі, так, а ёсць які-небудзь больш хуткі. І ведае, што у выніку мне яго прывезуць з Беларусі. Самае найлепшае там. Слухай, ён там каштуе 15 рублёў на 1,5 метры. А мне трэба, тыпу, сантиметраў 10. Недзе так падаецца. Так, хто мне што это піша? Ага. Усё патчы выходзяць і выходзіць на гэты ваш сталкер. Ну, так вось. Хуёва не толькі гэта, хуёва яшчэ і Microsoft. Я бы так не сказаў. Мы вось на тым падкасце размаўлялі пра тое, колькі яны грошай зарабілі. Дзядзька, яны запусцілі Microsoft Flight Simulator. Павер, ім хуёва. Ну, да, яны там крыху сябе адчуваюць у плане геймінгу не так добра, як бы ім хацелася, але там таксама, тыпу, прыбыткі. Не так добра, гульня не працуе, блядь. Ну, бля, чувак, давай глядзець аб'ектыўна. Вось у цябе ў геймпасе, калі ты набыў Xbox, увесь час ляжаў Microsoft Flight Simulator. Магчыма, ты яго спампаваў адзін раз. Дзядзька, праблема ў тым, што сімулятары не робяцца для тых, хто набывае Xbox Game Pass і гуляе ў іх гульні. Сімулятары робяцца для тых, хто набывае самае дарагое выданне, а, дарэчы, выданне Microsoft Flight Simulator самае дарагое каштуе 200 евро, бля. Бля, жесть. 200 евро. І людзі гэтае выданне набываюць, а ў іх гульня просто не працуе. Таму што уся гульня, яны такія, у нас ёсць ідэя, усё цудоўна будзе, гульня не будзе шмат важыць, яна будзе важыць 50 гигабайт. І ўсе такія, а як? Як яны так зробяць? Ведаеш, як яны зрабілі? Уся гульня в облаке, блядь. І, калі там збіраецца 10 тысяч гульцоў, гульня падае. Усе сервакі просто падаюць, яно не вытрымлівае. Яны нічога з гэтым не могуць зрабіць, бо яны не ведаюць, у чым праблема. Гучыць надзейна. Вось так. І ты ж, ты кажаш у геймпасе. Чалавек для гэтага набывае і геймпады, і карацей, усё гэта... Усе гэтыя прылады для таго, каб гуляць у авіасімулятар. А ў яго гульня кажа, пасмагчы струка. Не адзін ты такі. І ўсё. І ў тым праблема, разумееш? Цікавенька было б, ведаеш, пагуляць калі-небудзь у любы сімулятар, але вось з гэтымі ўсімі рулямі, блядь, з усей хуйню, ведаеш? Слухай, калі ты не аматар, то і табе ввогуле не трэба ні. А я ж не ведаю, ці аматар я ж ніколі не спрабаваў. Блядь, ты самалёты баішся. Які ты аматар флай-сімулятару? Ну да, ладно. Калі б цябе маніла неба, тады б добра. А так яно цябе ввогуле нешта не маніць. Памятаеш, у Южным парке была серыя пра Guitar Hero, толькі там быў гераін Hero, дзе трэба было вваліваць у сябе гераін і бежаць за драконам. А?
Осуджаю. Может, ты и не аматор, просто не ведаешь. Ну так вось, карацей, што у нас адбываецца ў Майкрасофта? FTC зноў даколупаліся да Майкрасофта. Яны такія, ну, на дадзены момант... Мне здаецца, Сундар Пічай, і просто у чарговы раз, калі FTC прыходзіць да Майкрасофту, ён сядзіць у сябе ў офісе і такі, да блядь! Нанова! Ну ўжо ж набылі гэта Activision Blizzard, што яшчэ? Яшчэ ў цэнтры увагі на дадзены момант папалі воблачныя тэхналогіі. Яны такія, бля, у нас ніхуя не працуе. Куды вы піліце бабкі? А ну паказвайце. Вось, ліцэнзаванне праграмнага забеспячэння, кібербяспека і штучны інтэлект. Усе памятаюць, як Windows по ўсяму свету лёг. Да, было. Ну добра, гэта хутчэй за ўсё не кібербяспека, гэта ж уже праёб выключна аднаго з працоўнікаў Майкрасофта па афіцыйнай версіі. Просто павесілі ўсё на аднаго беднага хлопца, яму пізды далі, зволілі і ўсё такое. Карацей, асаблівую увагу яны зараз звяртаюць на Азур. Гэта іх хмарны праект. Вось, таму што магчыма, не будзе ніякай антыканкурэнтнай практыкі. Ну так, NVIDIA GeForce існуе просто так. Вось, і таксама яшчэ яны бянтэжацца аб тым, што нешта ў вас усё вельмі дрэнна з бяспекай вашых праграм. І ввогуле прадавайце Chrome. Але праблема ў тым, што хутчэй за ўсё, ну, на дадзены момант яны толькі збіраюцца, гэта, ну, тыпу, пазыў у суд яны адаслалі. Але FTC хутка ўвесь састав можа вельмі моцна змяніцца, таму што ў Штатах да ўлады перайшоў Дональд Трамп. Так, і гэта ўвогуле астатнім кампаніям сведчыць нешта прышпільнае, таму што там Ілон Маск спадзяецца на тое, што ў яго вельмі шмат зменіцца ў жыцці і для Тесла, і для Твіттера, і ўсіх астатніх кампаній, якія ён там накшталт SpaceX, таму што як мінімум, як я чытаў даволі вялікі артыкул на Воксе, хутчэй за ўсё ён жа не проста так вкладаў грошы ў кампанію, і зараз Маск уваходзіць у найбліжэйшае кола Трампа і з'яўляецца адным з ягоных саветнікаў. Вельмі моцна вар'юе ўсіх людзей у Белым доме і ходзіць. Бо ён вар'ят. Ну так, тое, што пра яго пішуць зараз, там выходзіў артыкул пра тое, што як Ілон Маск патрапіў увогуле ў Белы дом, які ў яго шлях быў да Белага дому, што яны бралі проста ананімныя каментары людзей, якія там набліжаныя да адміністрацыі прэзідэнта США, і іх вельмі моцна вар'юе гэта, таму што Ілона Маска яны ўспрымаюць проста, як ведаеш, чарговага вар'ята, Ілона Маска яны ўспрымаюць проста як чаргового вар'ята з грашамі, які думае, што нешта разумее. Ну, тыпу, мы ж ведаем Ілона Маска, у яго 300 000 меркаванняў, тыпу, па кожнаму пытанню. І за яго дзень. Не заткнуць. Да. Паглядзіце проста на твиттер гэтага чалавека. Таму і для Майкрасофта можа ўсё змяніцца, і для OpenAI можа ўсё змяніцца, і гэтак далей, таму што я ўпэўнены, што Дональд Трамп глядзіць на AGI як на ядзерную зброю, якую США павінна атрымаць самай першай. Вось, і там зараз ідзе гонка не з умоўнай Расіі, а з Кітаем, у якога нашмат больш прарываў вось ва ўсім гэтым. Хто, блядь, ёсць у Расіі? Робот Фёдор, блядь. Таму... А чаму не? А гэты працэсар іх... Бачыш, ты, блядь, не можаш назву яго спомніць. Монолит. Монолит гэта быў сіні-чорны клей, які штырыў дзяцей да 2007 года, калі яго забаранілі. Монолит гэта нешта са сталкеру. Яшчэ Монолит гэта вельмі клёвы інтэграл, во, блядь. Інтэграл гэта беларуская кампанія, беларускі завод, калі не памыляюсь, які рабілі маніторы кітайскія. Рабілі, блядь. Ну, яны збіралі іх для Китаю калісьці, і потым на іх клеілі інтэграл. Так жа, як і джилі беларуская машына. Так, вось, таму гэта ўсё, ну, ўсё, што вядома пра амерыканскую палітыку,
гэта тое, што Дональд Трамп максімальна непрадказальны чалавек і максімальна непрадказальны палітык. І якая палітыка будзе для кампаній распрацоўшчыка софтвера, для кампаній, якія займаюцца распрацоўкай штучнага інтэлекту ці вось любых інфармацыйных тэхналогій, ніхера не зразумела. Таму што ў адзін момант можа нешта клюнуць у галаву, і ён скажаць: усё, мы нічога не экспартуем у Кітай, Microsoft павінен адключыць усе кітайскія сервакі, што там хосцяцца, нацыяналізіруем, амерыканскі TikTok і гэтак далей, і гэтак далей. Вось, плюс там учора ці пазаўчора была навіна, што да яго прыязджаў Цукерберг на асабістую, на віллу, на якой ён жыве, і яны там пра нешта камунікавалі. То бок ідуць нейкія рухі целам, але ніхера не зразумела, у які бок, банальна. Вось, тое, што нешта зменіцца, хутчэй за ўсё, нешта зменіцца. Статус-кво будзе нарушаны. Невядома, у якім напрамку гэта зменіцца, таму што нельга забываць аб тым, як бы не казалі аб тым, што Джо Байден ён стары, ён верзе нейкую лухту. Трамп таксама не вельмі малады, у яго таксама ўсё з галавой, крышачку да яшчык цячэ. Гэта я так, каб ён нас на Ютубе не забанил. Таму крышачку. Вось, але я не ведаю, калі FTC ад'ебецца ад Microsoftу. І ці ад'ебецца ввогуле. Яны хутка ввогуле і шагу не змогуць зрабіць. Ведаеш, FTC гэта ты самы гопнік. Які тыпу. О, ты Sony, праходь. Што, хочаш кадакаў набыць? Добра, набывай. Да, то слухай, з японскімі кампаніяй праблем няма. Слухай, калі так разглядаць, то японскі рынок гэта цалкам нешта асабістае і асобнае у адрозненні ад амерыканскага рынку. Кадакава знаходзіцца ўсё ж такі ў Японіі, гэта японская кампанія. Так, і слухай, я крыху пачытаў, ты ведаў, што Кадакава яна проста знаходзілася на грані банкротства? Серьезно? І по факце яна просто выйшла з таблічкай тыпу «Набудьце нас, калі ласка». І тыпу у яе два варыянты было. Ці яе нехта набывае, а нехта ў Японіі гэта Sony. Вось, таму што там... Ці Nintendo, там два варыянты. Nintendo навряд ці... Ёй гэта не цікава, банальна не цікава. Так. Але гэта набылі не таму, што From Software. Яшчэ не набылі. Хутчэй за ўсё будет, таму што ўжо афіцыйныя звесткі аб тым, што Кадакава... Кадакава пацвердзіла, што яны ведуць перамовы, але там ні коштаў, нічога, не ведаю. 4,1 мільярды $. 4,1 мільярда, мне здаецца, за распрацоўшчыкаў. Дзядзька, Sony набылі Bungie за 4. Bungie не рабіла шмат гульняў. Адну. А Кадакава гэта адзін з найбуйнейшых выдаўцоў і мангі, і анімэ, цалкам у Японіі. І за 4,1 мільярды яны, мне падаецца, я не ведаю, з хлеба здача засталася. З хлебнага мякішу. Так. Вось, і таму Кадакава гэта цалкам гэта сямейны бізнес. Як гэта і прынята ў Японіі, хачу нагадаць, што Nintendo таксама цалкам сямейны бізнес. Што ў нас далей? Мы зараз будзе некалькі навідаў звязаных неяк з CD Projekt Red. Гэта, па-першае, новае супрацоўніцтва паміж CDPR і Netflix'ам. Хочацца нагадаць, што іх было вельмі паспяховае анімэ па кіберпанку. Вельмі, слухай, тут ёсць такая дэталь, тое, што на мерапрыемстве Geeked Week 2024 кампанія абвясціла новы анімацыйны праект, дзеянне якога будзе адбывацца ў Найт-Сіці. Гэта, калі хто не ведае, гэта горад з сусвету кіберпанку. Вось. Што вядома на дадзены момант, праект будзе створаны студыяй Netflix Animation. А ведаеш, што кіберпанк Edge Runner, які яны выпускалі дагэтуль, быў створаны іншай студыяй. Так, студыя, якая разрабляла кіберпанк Edge Runner, гэта студыя, якая рабіла, магчыма, ты ведаеш, анімэ Kill la Kill. Не. Гэта вельмі паспяховае, адно з вельмі добрых анімэ. Я не глядзеў, але я чуў. Вось. І яны тады рабілі кіберпанк Edge Runner. Што зараз зробіць Netflix Animation? То бок на той момант Netflix быў выключна гэтым выдаўцом. Вось. Што зробіць Netflix Animation з сусветам кіберпанку,
Як я і казаў раней у адным з мінулых падкастаў аб тым, што свет кіберпанку гэта вельмі такі гнуткі свет, у якім можна напіхаць стокі гісторый, на ім стокі праектаў можна стварыць. Што матка боска. Ну, гэта ведаеш, ніяк... Як любой сусвет, які пабудаваны па настолцы. Таму гэта тое ж самае, што з гэтымі Dungeons and Dragons, там можна ўсё, не ведаю. У цябе цалкам уже прапісаны ўвесь сусвет. Так. Ты можаш проста ўзяць аднаго чалавека і там запіхнуць яго туды, пабудаваць на ім адзін праект. Потым взяць, сказаць, што вось гэты падзеі будуць адбывацца ввогуле ў іншай краіне, але гэта той жа сусвет да сіх. Але ў іх там крыху іншыя тэхналогіі. Вось. І ўсё цудоўна, ўсё добра. У мяне ёсць нейкі давер да супрацоўніцтва CDPR з Netflix'ам, таму што ўжо як бы быў і Edgerunners, і просто CDPR паказвае, што яны умеюць кантраляваць вырабку нейкага контенту па сваім франшызам і гэтак далей, гэтак далей. Хіба было шмат у іх умеюць. Як табе Ведьмар? Серыял скантралявалі, накантралявалі поўныя штаны, блядь. Ну, слухай, шмат жа каму спадабалася. І першы сезон быў неблагі, тыпу, ён быў вельмі сціснуты, вельмі такі, ну, тыпу, галопам па Еўропам. Я не што ён быў сціснуты, ён быў вельмі разбрасаны ў часавым... Вось у нас учора была вельмі добрая размова ў элітаркі па поводу таго, што адзначае тэрмін соевы. Вось, гэта соевы серыял. Тыпу, ён максімальна беззубы, ён максімальна бесканфліктны, там, ну, вось, тыпу, ён зроблены па канонам, каб вось зайсці на максімальна шырокую аўдыторыю. І хутчэй за ўсё, ну, і слухай, тут же як бы і CDPR не прыймаў удзела у тым, што ствараў Netflix па Ведьмару, таму што там же гэты Сапкоўскі. Да. І так же сама можна сказаць, што і Кіберпанк, ён же не належыць цалкам, яны выкупілі ліцэнзію, але робяць серыял па таму, што адбываецца у сусвеце гульнявага кіберпанку, які стварыў CD Projekt Red. Вось. І ў гэтым больш-менш, канешне, мне зразумела, што яны там, канешне, будуць кантраляваць, таму што яны 100% хочуць пайсці па таму же шляху, па якому пайшоў Шон, не помню якого, з Hello Games, No Man's Sky. Вось, калі яны там праз 8 год, у іх цалкам змяніліся на вельмі станоўчыя водгукі ў Steam, яны выпускаюць, ну, тыпу, зараз же Hello Games, калі нешта выпускаюць, яны на максімальным рэспекце ад усіх. Рэчы, на дадзены момант Кіберпанк Кіберпанк 2077, ну, і гульня, а у яе змяніліся водгукі ў Steam на вельмі станоўчыя. Ну, так, я ж кажу, яны просто пайшлі па гэтаму шляху, і хутчэй за ўсё яны просто, як і No Man's Sky, яны будуць спрабаваць прадавацца вельмі шмат год, то бок яны будуць выпускаць нейкія патчы. Яны ж недавно... DLC іх не будзе хапаць адзінае. Каго? DLC паўнавартасных. Тыпу, яны ўжо выпусцілі DLC, і як бы хутчэй за ўсё, то там же больш нічога не будзе. Яны ж нядаўна зноў яны выкацілі трэйлер Кіберпанку. Вось так, Ultimate Edition. То бок яны зрабілі цалкам, ну, поўнае выданне, якое... Карацей, гэта асноўная гульня, усе дадаткі, усе абнаўленні, усе патчы, ўсё гэта і DLC. Дзеткі, ну, што? Калі вы яшчэ не гулялі ў Кіберпанк, ідзіце, трэба. Насамрэч, гульня была добрая і на самым е пачатку. Былі праблемы з аптымізацыяй, выключна з аптымізацыяй. У іх не было праблем з нейкім павестваваннем, так. Але з аптымізацыяй пакутавала, згодны. З гэтым я цалкам згодны. Бля, слухай, мне так падабаецца, калі ў мяне волосы пачалі атрастаць хоць крыху. Кайфуевая. Ну вось. Карацей, новую, ведаеш, як у нас гэта ўжо заведзена, стрымленае чаканне. Да, вось гэта вельмі дакладны тэрмін, таму што вось вельмі стрымленае. Што яшчэ? А яшчэ недаўна CD Projekt распавялі аб тым, што яны будуць, ну, ужо ідзе працэс стварэння Ведьмар 4, Witcher 4. Да.
Вось, кажу, што гульня будзе яшчэ больш, яна будзе такая ж цікавая, як і апошні Ведьмар, ну, по сюжэту, напаўненню сюжэту і гэтак далей. Свет будзе больш, чым у Кіберпанку і ў Ведьмары, я не ведаю, як там будзе разам узятыя ці не. А яшчэ кажуць аб тым, што яе трэба чакаць, ну, хутчэй за ўсё, бліжэй к канцу 27-го года. Ты такі, засталося 3 гады, нормально. Але яны яшчэ казалі аб тым, што мы будам намагацца, каб тэхнічная частка была, ну, каб з ёй было ўсё добра. Але як адбудзецца на рэлізе? Невядома. Вядома, адбудзецца ўсё як заўжды. Як і ўсе Ведьмары. Як і ўсе праекты ад CD Projekt Red. Што ў нас яшчэ па Ведьмару? Анджэй Сапкоўскі нарэшце выпусціў сваю новую кнігу. І, канешне же, яна не выдаўленая, і я так же цікава чытаць, як і арыгінальныя кнігі па Ведьмару. Бля, ну, дядька, слухай, па водгукам кажу, што, ну, вельмі цікава, вельмі добрая кніга атрымалася. Яна пра маладога Геральта. Так, па-першае, ён жа не цягне гэтую тэму з тым, што вось Геральт памёр, але раптоўна ён уваскрос. Вось, не, ён такі, тыпу, ўсё, я з гэтым скончыў, будуць толькі прыквелы, хвыквелы і гэтак далей. Калі вы не чыталі, то так, Геральт памёр, яго віламі захуярылі. Аднаго з самага моцных ведьмакоў, які такі, блядь, дам пізды ўсім нечыстотам, яны захуярылі просто нейкі гэты калгасны ебаклак з бутэлькай водкі, просто захуярылі яго віламі ў жывот. Не, ну слухай, ну пры гэтым же ўсім ён заўсёды быў, ну, типу, ён же не бессмяротны, як нам паказвае Генры Кавіл ці Ведьмар з гульню. Ведьмар у кнігах гэта, ну, типу, гэта звычайны чалавек, так, у яго ёсць нейкія здольнасці, але, типу, яго можна віламі захуярыць, гэта норма. Факты. Павінна так быць. Як і любога звычайнага чалавека, яго можна захуярыць віламі. Это калі вы усадзіце асінавы кол свайму сябру сэрца, ён памрэ, то гэта значыць, што ён вампір. Пра кнігу. Гэтая гісторыя распавядае пра маладога Геральта 18-гадовага, то бок гэта тусоўкі, там Каэр Морхен, яшчэ лысы. Так, які толькі пакінуў Каэр Морхен, выкінула ахоў. Цікава, ці ёсць там гэты момант, ведаеш, ён як былы студэнт, толькі сышоў, яго яшчэ няма працы, ён даедае апошні струк без солі, варыць, ведаеш, гэты суп, дзе ёсць 3 макароны, 1 морква, воск і крыху солі. Без стажу не патрэбны, так? Забей 3000 утопцаў. І Геральт такі, тыпу, а дзе мне ўзяць стаж, калі вы мяне не бярэце працаваць? Вось. Ён ідзе працаваць на першае месца, каб яму проста зрабілі працоўную кніжку. Вось гэта ўсё. Карацей, папяровы фармат ужо ў продажы ёсць, а лічбавы з'явіцца толькі 1 снежня. Да, божух, на яго, мне здаецца, ўжо адсканавалі, ўжо можна на якой-небудзь флібусце знайсці пірацкі пераклад. Мне падаецца, Янушкевічу трэба пайсці, даць пізды ім і напісаць выдаўцу аб тым, што спірацілі контент. Яшчэ і підары пра гэта ў падкасці размаўляюць. Ты пра нас? Так. Трагедыя. Трагедыя. Неяк вось так. Я не ведаю, слухай, ці ёсць пераклады на дадзены момант кніг па Ведьмару на беларускую мову? Ёсць, ад Янушкевіча. Зарокся нічога не набываць ад яго. Добра. Я паглядзеў, у мяне, ведаеш, усё так адбываецца пасля запісу падкаста. Тыпу, я пахудзець вырашыў пасля запісу падкаста. Зараз я вырашыў памяняць інтэрнэт пасля запісу падкаста, таму што так як мы... Вось чаму ты на мяне кожны раз ціснеш. Давай пісацца! А, так, я просто с кожным подкастом я становлюся лепей. Карацей, я паглядзеў мінулы падкаст, такі якасць гаўно, трэба нешта з гэтым рабіць. Я напісаў свайму спадару, ну, кватэры, што пайшоў срок. Так вось, напісаў свайму майстру, а я яго слейв. Fucking slave.
Так вось, тое, што мне патрэбны крыху хутчэйшы інтэрнэт, ці можна гэта неяк зрабіць. І ён такі, так, без праблем, у пятніцу давай... Гэта будзе каштаваць $300. Бля, дзякуй, што даеш мне распавесці. Прабачся, давай. Так вось, карацей, я яго спытаў, ён кажа, у пятніцу гляжу, у выніку ён у чацвер мне піша, што ёсць варыянт падлучыць 500 гігабайт за 18 евро, а ёсць варыянт падлучыць 1 гігабайт за 21 евро. Все, добра, прабач. І я такі, давайте тады 21 гігабайт. Давайте тады на 1 гігабайт, там розніца 3 евро тых, я такі, бля, цуд. Вось, і ён такі, добра, але скінь мне мадем. Я яму кідаю мадем, мадэль мадэму, ўсё. І ён кажа, на гэты мадем максімальная хуткасць 350 мегабайт. Да, гэта ж гаўняная гэтая, бля, мадэмы, якія ва ўсіх зараз стаяць. Дзядзька, праблема ў тым, што на ім максімальная хуткасць 350 гігабайт, але ён у мяне выдаваў менш за 100. Бля, я не ведаю, такое магчыма, мне здаецца. А зараз у мяне новы мадем, і ён выдае 248-249 мегабайт. То бок тарыф стары, ўсё старое, але пры тым жа тарыфе мадем, які павінны выдаваць максімум 350, не выдаваў 250, які павінны быў па паперам выдаваць. Я такі, гэта дзіўна. У мяне зараз не так, бля, гігабіт. Вось, і... Я яго змяніў, тут спачатку 500-ка стаяла, я змяніў таксама і мадем, і змяніў гэты інтэрнэт, і ў выніку, я не ведаю, зараз усё летае. Я магу глядзець 4К онлайн з якога-небудзь торрента. Вось, і ўсё нармаз цалкам. Піраціць можна. Слухай, я падлучыў выключна для падкасту. Дзеля гэта. А як жа стрыміць што-небудзь? Так, магчыма будзе. А магчыма і не. А што будзеш стрыміць? Давай так, вось першае такое. Першае, хутчэй за ўсё, гэта будзе сталкер. Так пачынай, можа, зараз. Я з задавальненнем паглядзел, я яго ўсё роўна гуляць не буду. У сэнсе, блядь, пачынай зараз. А дрот ты мне прывезеш? Бляха, дакладна. Все, я думаю, нешта не складаецца ў гэтай гісторыі. Не, мне толькі ў панядзелак ці аўторак яго прывезуць. У мяне такі, ведаеш, дзіўны абмен будзе, мне даюць дрот і шкарпетачкі з Марк Фармела. Вось, а я калекцыёнку Elden Ringу і NFS. Нормас. Вось. Карацей, што у нас па навінам? У нас па навінам іск супраць Valve. Недоўга музыка грала, недоўга фраер танцаваў. Слухай, гэтая гісторыя цягнецца яшчэ з 21-го году. Вось, у 21-м годзе адна з кампаній, я зараз нават назву скажу, Wildfire Games. Гэта кампанія, якую вы можете ведаць, я не ведаю нават пачым. Гэта інді-кампанія, якая Ой, я нават не ведаю. Spelling Student. Карацей, была гульня, экшн, файтинг, пра трусаў, якія бегаюць і дзяруцца з іншымі жывёламі. Вось, гэтая кампанія. Яна падала іск супраць Valve аб тым, што ані дахуялі вялікая камісія. 30% у Valve, гэта стварае неканкурэнтную сераду і гэтак далей. Вось, і ў той жа год у чэрвені, калі я не памыляюся, у 21-м іншая кампанія таксама падала іск у суд, кампанія Dark Cat, на Valve по той же самой... Мне здаецца, я ведаю Dark Cat, гэта кампанія, якая здымае парнуху. Не, гэта не той Dark Cat. Зараз зайдзем на Pornhub. Карацей, гэтая кампанія таксама падала іск у суд, позыў. У выніку яно ўсё цягнулася, ўсё адкладалася, і на дадзены момант гэтыя два іскі аб'ядналі. Што робіць гэты іск калектыўным? А гэта азначае што? А это азначае, што любая кампанія, якая выкладае свае гульні у Steam, і яна раптам стала незадаволеная вельмі высокай камісіяй ад грабена, яна можа пайти ў суд і прыяднацца да гэтага іску.
Гучыць як план. Гучыць як Valve аддаст якіх-небудзь 150 мільёнаў даляраў, на гэтым усё заглохне. Гучыць як усе пойдуць нахер і Valve нікому нічога не будзе плаціць. Ну, я кажу, гэта самы лепшы выпадак, які толькі будзе, таму што Valve жа не утрымлівае, ну, тыпу, яна не з'яўляецца манапалістам, калі ласачка, хаціце, вон Epic Game Store ёсць там 12% камісіі. Да, і калі ласка, ёсць Microsoft Store, які, дарэчы, з 21 года панізіў камісію з 30 до 12. Ёсць же... А ёсць Steam з мільённай аўдыторыяй. Да. У Steam ты просто аддаеш камісію за аўдыторыю, таму што Steam ёсць амаль ва ўсіх, акрамя мяне. Мне ніколі ў жыцці не было аккаунта ў Steam. Ведаеш, што яшчэ ёсць? Ёсць яшчэ Apple-скі магазин, Apple-ская крама, у якой за першы мільён ты можаш не плаціць. Цудоўна. Вось можна ісці туды. Усё нашмат больш складаней, насамрэч. Складаней, що ведаеш, чаму? Таму што супраць Valve недавно, я не памятаю, мы ці то ў мінулым, ці на выпуск яшчэ назад, мы абмяркоўвалі тое, што супраць Valve зацікавілись, таму што у іх вельмі шмат контенту, які не павінны там быць. Тыпу, там фашысцкага, напрыклад, і усякіх такіх рачэй. Ці спрабавалі гэтыя людзі зайсці проста ў абмеркаванне ў Valve на форумы і паглядзець, што там адбываецца. Ну, карацей, я не ведаю, ці можа гэта неяк паўплываць на то, як будзе ісці гэтае дзела супраць Valve аб вялікай камісіі, але ёсць верагоднасць, што пасрацца крыху могуць наступаць. Ну, я, честно кажучы, у гэта настолькі не веру, тыпу, просто з Valve, разумееш, даволі херовы монапаліст, вось насамрэч. Калі А якая монополія? Слухай, яны сидзяць, прыходзьце до нас, вкладайце гульні, мы даем вам аўдыторыю великую. Не падабаецца, сидзіце дома. У Microsoft ёсць Microsoft Store, які адразу убудаваны ў Windows, то бок ты адразу атрымліваеш разам з сістэмай краму. Вось, але чамусьці ўсё роўна людзі ідуць туды. Бо незручна? Ну, не толькі незручна, але, ну, тыпу, там і сама платформа і для распрацоўшчыкаў не самая удобная. Хаця здавалася просто, ну, тыпу, ты пампуеш сабе, ну, там, усталёўваеш сістэму, у тебя адразу ёсць крама, дзе ты можаш набываць усе аплікацыі, гульні, ўсё што заўгодна. Усталёўваеш сістэму, якую ты скачаў з торрента? Так. Ну, гэта у нашых берагах, разумееш, такое распаўсюд. Але ўсё роўна, як бы. Кароч, я не веру ў тое, што насамрэч у гэтай сітуацыі Valve прызнаваць манапалістам праз тое, што ён утрымлівае камісію 30%. Вось. Такое. Вельмі нацягнута. Просто... Ну, тут же, ведаеш, тут не то, што яны абвінавачваюць у манаполіі. Яны абвінавачваюць у адсутнасці канкурэнтнай серады. То бок вялікія крамы, ну, вялікія кампаніі, якія могуць сабе дазволіць гэтыя 30%, будуць проста, тыпу... Для суда гэта проста будзе гучаць так, што, тыпу, якая праблема кампаніі, калі ў іх няма канкурэнцыі, ніхто не можа зрабіць лепей. Тыпу, рынок свабодны, Valve не з'яўляецца ніякім пляцоўкатрымальнікам, то бок, ну, там у іх няма, у іх умоўна ёсць свая ось, але гэта Linux, куды ты можаш усталяваць усё, што заўгодна, блядь. Ну, слухай, дзядзька, давай не забываць аб тым, што гэта Амерыка, і суд можа такі, ну, слухайце, вы не даеце развівацца іншым бізнесам, вы не даеце кампаніямі становіцца большымі, таму што у вас 30%, а для маленькай гульнявай студыі 30% гэта шмат. Ну, окей, магчыма. Ну, яны такія, што рабіць. Але, блядь, ну, 30%, так паніжайце кошты на гульні. Таксама зарабляйце яшчэ меней, гэта вам дапаможа. Калі смокчыце струкі, тыпу, там можаце выжываць, кароче. Вспомніце студэнцкі час. Так, цяпер я нешта так сказаў, я зразумеў, чаму 30% гэта да хера. І чаму гульні так шмат каштуюць. Таму што сраны ейб хоча 30%. Ага, і таму на Nintendo Switch гульні па 70 евро каштуюць. Факт. Распрацоўка гульняў становіцца нетанным заняткам.
Да, Ubisoftу гэта распавядзі, у якіх усё кепска, яны там гэты Animal Crossing новы распрацоўваюць. Мы ж зробім. Мне болей за ўсё падабаецца вось Ubisoft, іх жа крые поспех Nintendo, таму што Nintendo стварае, ну, як яны лічуць адны і ты ж гульні, раз там на умоўны час выходзіць там якая-небудзь Зельда, які-небудзь Марыо і гэтак далей, і гэтак далей. Яны спрабавалі скланаваць... Які-небудзь Марыо? Усё. Яны спрабавалі складаваць Зельду, гэта что-то там... Phoenix Rising? Да, Phoenix Rising. Якая тыпу вось зусім не. Яны зараз спрабуюць скланаваць Animal Crossing. Вось, і там Том Хендерсон напісаў пра тое, што яны распрацоўваюць сімулятар з выспамі, біёмамі, але пры гэтым будаўніцтвам і ўзаемадзеяннем і з іншымі гульцамі. І усе, хто перапошчваў гэтую нататку, яны ўсе выносілі адну фразу Тому Хендерсона, таму што яны тыпу апіраюцца на механікі Майнкрафту. І я вось думаю, Ubisoft перад тым, як кланаваць Animal Crossing, спрабавалі, блядь, у яго пагуляць? Ну, не абавязкова ж яны такія, вось, паглядзіце, ёсць Animal Crossing, давайте цалкам. Не, яны крышачку адтуль узялі. Ну, гэта такія... Механіка будавання добрая ў Майнкрафце. Вось, давайте адтуль яе возьмем. Але вось мы возьмем механіку усталёўкі, ну, увогуле асяроддзя ў будынку з Animal Crossing. Але будынак вы пабудуеце самі з нуля. Вось і ўсё. Так сам, бля, ну гучыць як вось зусім такое сабе, таму што я памятаю, слухай, гульня ад Ubisoft гучыць такое сабе цалкам. Яны зрабілі Phoenix Rising, дзе у адных і тых жа шрайнах адны і тыя ж загадкі. Ну так. І працуюць па адной і той жа логіцы. То бок, яны нават не спрабавалі пагуляць, папраходзіць шрайны ў Зельдзе і зразумець, што яны вось зусім розныя. Слухай, дзядзька, гледзячы на гульні Ubisoft, гэта будзе ці Асасін? Вось, ці гэта будзе які-небудзь Far Cry. Ведаеш, была недзе інфармацыя аб тым, што апошняя іх гульня па аватару, вось гэта, яна павінна быць выжывачом. Ну, тыпу ў стылі Расту. Але, ну, у іх атрымаўся нейкі Far Cry зноў. У мяне адчуванне, быццам бы там сидзіць... Ці Far Cry, ці Assassin's Creed, да? Так, у мяне адчуванне, быццам бы там сидзіць нейкі чалавек, два чалавека, ведаеш, адзін вельмі вялікі фанат Асасінаў, а другі вельмі вялікі фанат Far Cry. І яны вось на руках боруцца ўвесь час. Хто перамог, такая у такім стылі наступная гульня і будзе. Вось. І на гэты раз з аватарам перамог чувак, які любіць Far Cry. І там, ведаеш, студія сядзіць, распрацоўвае гульню, якой не было дагэтуль, прыходзіць гэты чувак, ну, робім Far Cry у свеце аватару. Яны такі, ну, мы, у нас вось канцэпцыя цэлая ёсць, у нас усе механікі. Не-не-не-не, вышкі. Контрольныя точки. Бля, я тут толькі зразумеў, яны ж так і з Star Wars'ом зрабілі. Яны такі, робім з Dark Souls са Star Wars. Так, так. Да, не ведаю. Гэта, канешне, жах. Ну, гэта ж Ubisoft. Да, я просто не зусім зразумела, хто тыя людзі, якія набываюць зараз Assassin's Creed. Ну, кажу, што Вальгала была неблагой. Так, ну ладно, окей, я не гуляў у Вальгалу, я не магу зараз нічога сказаць, можа насамрэч, калі б я пагуляў, Вальгала была б вельмі неплохая. Яна мяне прываблівае сеттынгам выключна і ўсё, больш тыпу нічым. Мне падабаецца скандынаўскі гэты сеттынг. Я першы час толькі на гэтым у God of War гуляў. Вось, а потым вось тут ужо сядзіць. Трэба выходзіць адтюль. Ну, мне неяк хапіла паган металу ў сваім жыцці. Слухай, одна надзея... А Мономарт і ўсё такое? Одна надзея на Tencent, які купіць гэты Ubisoft і спальць яго нахуй. Ці прымусяць іх рабіць мабільныя гульні. Што хутчэй за ўсё. Па сусвеце Assassin's Creed. Ну, але ж слухай, ну, так, яны вельмі... Я хацеў прывесці прыклад тое, што ў іх жа вось атрымаўся добры гэты Принц Персіі, які роглайк. І потым яго закрылі адразу. Ну, не яго, а студыю, якая яго распрацоўвае. Блядь. Яго не купілі столькі раз, колькі купілі Far Cry, мы вас заб'ем. Ну, слухай, яны ж параўноўвалі з Metroid Dread'ом. Ну, я не ведаю, ну, у Ubisoft у іх былі студыі, якія рабілі гэтая гульня пра Першую сусветную вайну, якая від збоку... Блядь.
Valiant Hearts. Valiant Hearts, так, ну да. Добра ж гульня, цудоўная. Але гэтая студыя, яны яе закрылі. Пуп-пуп-пуп. Калі гэта ввогуле яны былі. Я гляджу, якая наступная навіна, ніхуя не бачу. Цудоўна. Новая экранізацыя Warcraft. Так, распрацоўшчык Ubisoft Montreal. Ты пра што? Монпельер, выбачаюсь, про Valiant Hearts. Блять, а я такі, новая экранізацыя Warcraft. Ты такі... Заблыты ў мяне. Кароч, новая экранізацыя Warcraft. Памятаеш, Microsoft же набывала гэтую усю, ведаеш, галеру, якая зараз кіруе Warcraft'ам, таму што інакш я не магу гэта назваць. Вось, і кампанія зараз разглядае магчымасць стварэння новага фільма па сусвеце. З чым, як па мне, гэта сувязана? Сувязана гэта з тым, што менеджеры Сундара Пічая, якія вось там вось у Xbox'е працуюць, яны бегаюць зараз такія, як абоцаны, такія, мы патрацілі 65 мільярдаў, трэба адбіваць хоць неяк. Не, гэта хутчэй за ўсё павязана з тым, што яны бачаць, што экранізацыі відэагульняў бываюць вельмі добра заходзяць людзям. Вось. Напрыклад, экранізацыя Assassin's Creed, Fallout. Ну, зноў-такі мы не... Адзін з нас. Мы не бачым... Ну, вось добра. Добра, The Last of Us гэта насамрэч добры прыклад. Я пра яго забыў проста. Аркейн. Ладно. Кіберпанк. Ты мяне працягваць, блядь. Добра. Просто ў мяне чамусьці адразу ты кажаш пра экранізацыю гульню, і ў мяне такі Увебол, Blood Rain. Не. Вось такое. Doom, памятаеш, была экранізацыя Doom. Порно Маріо. О, вось, дарэчы, апошні Маріо, таксама экранізацыя неблагая. Я кажу пра порно Маріо. Гэта не тое. Да. Так, вось. Мне падаецца, што на фоне гэтага, улічваючы, што тут хутка будзе яшчэ і экранізацыя Майнкрафту. Я, дарэчы, паглядзеў трэйлер і такі... Апошні? Да. І як табе? Ну, я думаю, што ён будзе квадратны. Ну, ён у параўнанні з першым ён стаў такі больш дзіцячы. Ну так. Але гэта, ну, тыпу, я не кажу, што гэта блага. Гэта добра. Мне, дарэчы, здаецца чамусьці, што экранізацыя Майнкрафта, можа, калі яны будуць меціць у дзецкую аўдыторыю, яна назбірае просто там неверагодна шмат грошай. Ты думаеш, яны такія, 35-гадовыя хлопцы да нас. Таму я ўсё яшчэ не разумею, чаму Epic не зрабілі ніякага мультфільма по Фортнайту. Ты пачакай. Можа, там нешта і распрацоўваецца, дарэчы, чаму не. Бо там у сусвеце Фортнайту адбываецца нешта вар'яцкае. Я не разумею ввогуле, што там. Я ніколі не спрабаваў разабрацца. Просто мне ты паспрабуй просто. Ну, гэта настолькі глыбокая дыра. Усё яшчэ не падабаюцца каралеўскія бітвы, каб у гэтым разбірацца. Так, я табе не кажу гуляць, я табе кажу просто, там, не ведаю, убей Fortnite лор і паглядзі. Цікава. Цікава, ці ёсць такое відэо? Есть 8-гадзіннае відэо па лору Fortnite. Я недавно глядзеў 3 гадзін. Так, чаму, калі я уключаю YouTube спасылку, у мяне чамусьці шортс куплінова адкрываецца? Я не разумею, чому. Ну, окей. 4-гадзіннае відэа па лору Fortnite існуе. Сур'ёзна? Да. Божух, сур'ёзна. Чувак, гэта 4-гадзіннае відэа па Fortnite. Та не, ты шо? Да, блядь, чувак, посезонна. Ты нейкае вар'яство. З коміксамі. Я, тыпу, знайшоў адзінае на поўнай гісторыі Fortnite. За час. Ну, тут зараз я табе кіну. Можа паглядзіш? Так, у мяне ж так шмат часу, каб глядзець 4-гадзіннае відэа па Фортнайту. Не 4-гадзіннае, но 3:24. Ой, прабачце. Да. О, курва. Гэта, можа, гэты, не? Айсберг, не? Не. А, так, яно яшчэ і па сезонам. Бля, тут растлумачваецца, чаму у Фортнайце з'явіўся Чалавек-павук, блядь. У гэтага быў лор. А Наруто? Тут усяго ёсць. У тым-то і фішка, дзядзька, што Fortnite гэта, ну, тыпу, гэта асобны сусвет. Мы разглядаем яго як які-небудзь PUBG. Я нават не... У PUBG ёсць які-небудзь лор? Не ведаю. Мне падаецца вогуле не. Кітайцы просто такія, ну, вось вам зброя, бегай, убівай. Вось. А у Fortnite, так, гэта вось прям асобны сусвет нейкі. Па PUBG і існуе вікі.
на іх афіцыйным сайце. Там хутчэй за ўсё, тыпу, што якая зброя робіць, гэта далей. Ну да, слухай, да. Ну ось. Фу, які жах, мы да Фортнайта пракрануліся. Неблагая гульня, насамрэч. Можа. Гэта, гэта як я прыйду, скажу, слухай, я, конечно, не гуляў, але Зельда твоя гаўно поўнае. Так ты так і кажаш. Але я гуляў. Колькі? 3 гадзіны? Дакладна не 3 гадзіны. 4. Не. Блядь, я зараз возьму свіч і пагляджу. Паглядзі. Добра. Не, там я ж твайго аккаунта ў Breath of the Wild гуляў і прайшоў яе на тваім аккаунце. Так я яго прайшоў, можаш паглядзець. У цябе на аккаунце нагулена 265 гадзін у Ведьмара. Што? Мы ж шэрылі аккаунты тады. Тут там да твайго аккаунта доступ і ў Володзе быў, і ў мяне. Бо я ў Ведьмара столькі дакладна не гуляў. Дарэчы, у цябе ёсць набыты Valiant Hearts на Так, свічы. Я ведаю, я ж яго на свічы і праходзіў. Вельмі такая. 15 гадзін Bioshock Infinite, упэўнены, гэта быў не ты б столькі не вытрымаў. Чаму? Яна на ангельскай мове. Слухай, я у гэтым... Зато як паказальна, аккаунт Вадима, Dark Souls Remastered, 1 гадзіна і меней. Так это хуйня з-пад каня, блядь. Ваш Dark Souls гэты. У цябе ёсць Overcooked. Ты яго не запускаў. Мне падаецца, я яго нават не набываў. Я вось, дарэчы, на свічы, у мяне гэта і адбылося. У мяне на свічы, проста да халеры гульняў, больш за 100, мне здаецца. І мне здаецца, у большую палову я з іх не гуляў. Я не памятаю, калі я апошні раз свічу рукі браў. Мне тут паўночны парк ёсць. Улічуючы, што мой джойкон у цябе. У мяне ёсць першы і другі Baldur's Gate, разумееш? Цудоўна. Хочаш прайсці? Не. Гэта вельмі олд для мяне. Я ввогуле не разумею гэтую ностальгію па старым гульням. Гэта ж немагчыма гуляць. Мне ёсць гульні, пра якія я несу вельмі такія цёплыя ўспаміны. Тыпу, ведаеш, там Oblivion ці першы Neverwinter Nights. Але у апошні раз, калі я спрабаваў пагуляць на Xbox у Oblivion, ён ёсць у геймпасе, я яго спампаваў, і гэта зараз, без модаў якіх-небудзь, немагчыма гуляць. Ён проста маральна састарыўся вельмі моцна. Гэта жах. Жах? Нашы ўспаміны паміраюць. Таму я апошні некалькі год намагаюся не дакранацца да Фэйбу. Я яго не зразумеў вельмі добрай гульняй. Я яго не зразумеў. Ён патрапіў мне ў час, калі я ўжо быў даволі-такі дарослы. Вось, а ён мне патрапіў плюс-мінус праз год, як ён выйшаў, а выйшаў ён. Ведаеш, калі ён выйшаў? Вельмі даўно дзесьці. Фабля. Але новага Фэйбла я чакаю, слухай. 2014 год? Не, гэта не ты. Та не, гэта ты. Першы Фэйбл. Першы Фэйбл у 14-м выйшаў? Я ахерыў. Та не, ці гэта перезапуск Фэйбл. Фэйбл першы... The Lost Capture, так, першы 2005 год. Да. Не пужай мяне так. Я сам ахерыў такі, што я думаю, які, блядь, я малы быў. Вось, я гуляў у адзіны Фэйбл, які я гуляў, гэта Фэйбл The Lost Chapters. Гэта першы Фэйбл. Гэта DLC да першага Фэйбла. Я вось разам з ім набываў гульню, і мне яе вельмі моцна прарэкламаваў мой знаёмы на той момант Владзь. І ён проста, он быў неверагодна ім захоплены. І вось я паспрабаваў, мне здаецца, 9-й якісьці год быў. Бля, мне зараз балюча на яго глядзець. А вось ты ж некалькі Фэйблаў гуляў, ці не? У іншы я ўжо гуляў на кансолі. На сансолі. Другі яшчэ нічога, другі яшчэ норм. Трэці я такі, дзякуй, не хочу. У 25-м будзе перазапуск майкрасоўтаўскі для Xbox-а. Яго я чакаю. Похуй, што там кажуць вось гэтыя вар'яты аб тым, што вы паглядзіце, галоўная гераіня, яна не похожа на жанчыну. Дакладна. І ўвогуле нічога не чуў пра перазапуск Фэйбла, я зараз пагляджу гэтай.
5 месяцаў таму трэйлер быў нейкі. Так. Тут геймплейчык нейкі ёсць. Ну, выглядае, чесна кажучы, як Fable, як нейкая казка. Так. Ну, так, у гэтым ты і прышпіл, разумееш? Ну, хаця гэта не будзем на яго на ўсялякія выпадкі спадзявацца, яшчэ таму выйдзе, што гэта... мне падаецца, не тое, што 2025, ён канец 26-го можа і то не выйсці. Бо гэты Fable уже столькі раз переносілі, столькі раз яго ўжо намагаліся зрабіць, што страшна. Мы не ведаем, што гэта, але гэта страшна. Так вось, экранізацыя World of Warcraft. Будзе добра, бо першы фільм мне спадабаўся, добры фільм. Слухай, так, і не магу сказаць, што ён там мне вельмі спадабаўся, ну там, што ён там на адзін узровень за ўладарам пярсцёнка для мяне патрапіў. Але я б задавальненнем паглядзеў другую частку і першую пераглядзеў перад гэтым. На беларускай мове. Нават я бы якому-небудзь майму роднаму гуку занёс за гэта. Ці вожыку. Вожык, я её хучу. Ідзі рабі трала. Вось гэта паварот. Калі... Бля, як яго... Ну? Пачакай зараз. Магу пакуль дэмку новую паказаць. Блядь! Знайшоў? Ну зараз, пачакай, брэкдаун пакажу. Бля, у меня гэтыя пи-пи-пи-пи-пи з брэкдауном ввогуле не вяжуцца, блядь. У меня рассинхрон ідзе ў галаве. Ну слухай, блядь, свой ёбаный хардкор. Охуенно. Ну, што ты хацеў? Так вось, калі раптоўна Гул'дан аказаўся здраднікам. Вось гэта паварот. Бля, я вось я не зразумеў жарту, але ты столькі да яго прысвяціў. Так, што... Столькі падрыхтоўкі. На Каце было не бачна. Пуп-пуп-пуп. Гэта пастка. Блядь. Трагедыя. Трэба яшчэ Вожыка што-небудзь папросіць, каб ён агучыў. Вожык, што-небудзь агучыў. Ён што-небудзь агучвае кожны дзень выпускае. Бля, ну я ж не магу яго скетчыкі цалкам устаўляць. Шкада. Так. Ну што, наш любімы геній, мільярдэр, філантроп, даўбаёб Ілон Маск. Падпісвайся пад кожным словам, асабліва пад апошнім. Карацей, здарылася што? Здарылася тое, што Ілон Маск падняў бучу, ну, вельмі шмат хто падняў бучу і-за такой гульні, як Evout. Калі памятаеце, такая кампанія, як Obsidian распрацоўвае. Вы гэтую кампанію любіце за Fallout New Vegas. А я за Pillars of Eternity. Вельмі незаслужана забытая гульня, я лічу. Чаму ты лічыш, што яна забытая? Ну, у плане она не забытая, у плане у яе няма такой фан-базы, як яна павінна быць. Тыпу, чамусьці яе вельмі шмат ігнаравалі, чамусьці, ну я не ведаю. Я не ведаў, што ёсць фан-база ў Baldur's Gate. Baldur's Gate аграменная, гэта культавая гусерая гулень. Конечно, там ёсць фан-база. Так можа і у Pillars of Eternity ёсць. Ну, судзячы потому, што Obsidian больш не будзе распрацоўваць Pillars of Eternity. Улічваючы, што Evout робіцца ў сусвеце Pillars of Eternity. Так, таму што асноўны Pillars of Eternity закрыт, таму што вельмі маленькія продажы класічных RPG, якія не задавальняюць нікога. Вось. У іх жа не толькі Pillars of Eternity была спроба, у іх был яшчэ Tyranny, які таксама вельмі неблагі. Вось, і таму... Ну ладно, давай, да Ілона Маска. Не, можаш распавесці, тут ўсё роўно потым да Эваута трэба будзе вяртацца. Окей. Просто яны ж вырашылі, ну гэта паслівым, і ты же самы, гэта якраз такі Том Хендерсон пісаў пра тое, што калі яны прыймалі гэтае вырашэнне, яно ж прыймалася сыходзячы з таго, што іх набыў Microsoft, а Microsoft не зацікаўлены ў артовых гульнях, якія, вось ведаеш, там божухна, гульня без баёўкі, якая табе вельмі моцна спадабалася, забыў, як она называецца. Disco Elysium? Да, Disco Elysium. Вось Obsidian тады тыпу прыводзілі прыклад, што існуе Disco Elysium, і вось ён стаў вельмі нармальна прадавацца, але гэта іх не ўразіла, і гэта здараецца раз на мільён. Таму якраз такі з'явіўся вось гэты напалову клон Fallout-а, божухна, не памятаю. Outer Worlds? Да, The Outer Worlds. І вось зараз распрацоўваецца Evout, які такі таксама напалову Skyrim. Няблага.
Ну так вось, карацей, у чым замес? Замес у тым, што выклалі скриншоты з стварэння персонажа, калі я не памыляюся, і там ёсць заменнік. Людзі абурыліся на гэта. Тое, што у фэнтазі РПГ ёсць заменнікі. Вось, Ілон Маск напісаў тое аб тым, што не павінна ў фэнтазі гульнях быць займеннікаў, гэта ўсё разбурвае індустрыю, гэтак далей, гэта негатыўна ўплывае на індустрыю. На і што выйшаў арт-дырэктар, калі не памыляюсь, то это быў арт-дырэктар Эваўда, і такі, я спадзяюся. Ён напісаў тым, што я хацеў, каб ён абразіўся, але я не ведаў, што гэта будзе так хутка, бо ён яшчэ нават не бачыў экран стварэння персонажу. Ён кажа, што там будзе нешта яшчэ значна больш павестачнае і гэтак далей. На фоне гэтага вельмі шмат людзей пачалі адмяняць прадзаказы Эваўда, улічваючы, што прадзаказы Эваўда каштуе 80 евро за самую танную версію. Гэта, гэта шмат. Гэта дахера, я б сказаў. Той же самы Сталкер за 80 евро, мне падаецца, там Ultimate Edition каштуе, нешта такое. Слухай, я магу правесці гульню, дзе было нешта падобнае, гэта кіберпанк, і неяк не перашкодзіла зрабіць нармальную гульню. Кіберпанк, то кіберпанк. Вось. Але яны такія, мы будам яшчэ больш напіхваць. Гэта іх прямы тэкст аб тым, што яны яшчэ больш дададуць павесткі, выключна, каб пазліць людзей. Я такі, гучыць як хуёвы план насамрэч. Так, хоць крышачку, за языком трэба слідкаваць, сачыць, слідкаваць. Вось. Яшчэ Ілон Маск, буквально на днях, учора ці пазаўчора, спытаў пра кошт Hasbro. Як табе такая навіна? Нахера яно, праўда, яму? Я не разумею, ты Hasbro. Ён вырашыў цацкі дзіцячыя. Не. Ці праз тое, што яны там валодаюць амаль усім, што толькі ёсць з гульнявых сусветаў. Не паверыш, за чаго. Карацей, выйшлі адзін з арт-дырэктараў Dungeons & Dragons, мне падаецца, ці Hasbro. Слухай, я табе зараз магу нават дакладна сказаць, у чым была справа, бо я не памятаю. Нядаўна была выпушчана 40-я кніга Making of D&D, то бок гэта кніга ад Hasbro пра тое, як развіваць сусвет D&D, як у якім кірунку яны рухаюцца і гэтак далей. І у прадказе у гэтай кнігі ёсць нападкі на арыгінальных стваральнікаў Dungeons & Dragons. Якія? Іх абвінавачваюць у культурнай апрапрыяцыі, сексізме, ухваленні рабства, мове ненавісці і прочых грэхах. Унутры калектыва па распрацоўцы ці у тым, вогуле, тое, што яны у Dungeons & Dragons гэта ўсё прынеслі. Што? Ага. А што, я, можа, нешта не ведаю, што там ёсць такое? Адно з іх было, наколькі я не памыляюсь, тое, што драконы, гэта чамусьці яны іх параўноўваюць, па словах гэтых новых людзей, яны, драконы, гэта жанчыны. І вось яны паказваюць сваю ненавісць да жанчын, таму што драконы дрэнныя. Окей, ладно. Тады прыйшоў Ілон Маск і такі, я выбачаюсь. І яшчэ гэтыя людзі, то бок гэта тыя, хто на дадзены момант усім гэтым валодае, яны такія, так і так, на дадзены момант мы рухаемся ў напрамку развіцця нашых гульень выключна для СВЖ камьюніці. Цікава. І ты такі сядзіш, думаеш, а тебе, за язык, хто цяне? Дзядзька. Просто цікава, яны разлічваюць на гэтае камьюніці, але пры гэтым амаль... Яны нічога не атрымліваюць ад камьюніці. Канкорд. Як там Канкорд, пацаны? Да. Вы зусім не на гульцоў арыентуецеся. Так. Гэта супраць эканомікі. Нічога супраць камьюніці не мею.
Да і калі гульні цікавыя, мяне не вельмі клапоціць той факт, што ён там пра кагосьці, і гэта кранае якуюсьці такую тэму. Калі, я Слухай, не ведаю, Джейсон, зробяць якую-небудзь піздатую гульню пра трансгендернага мужчыну, які, я не ведаю, няхай гэта будзе Life is Strange новы, які-небудзь максімальна ахуе, я з задавальненнем буду гуляць. Але пры ўмове, калі будзе цікава. Ёсць вось, блядь, гэтая ебучая тэндэнцыя наконт таго, што мы просто напіхаем, каб было, і вось праз гэта нібыта купяць. Вось гэта ж тое, што адбывалася ў фільмах Марвел і гэтак далей, і гэтак далей. Памятаеш вось гэты момант у «Мсціўцах» апошніх? Я памятаю, я ў кінотэатры сядзеў, і там быў такі максімальна феміністкі момант, нічога зноў-такі супраць не маю, але я памятаю, як зафейспалмілі нават дзяўчыны. Калі выключна жанчыны ў кадры былі? Да, не праз тое, што яны выключна ў кадры былі, а праз тое, што там пасыл тыпу «мы самі». Яны ў павука забіралі там, ці перчатка была без контасці, ці што. Вось. Кароч, да. А ў выніку Тоні Старк... На днях падкастер Other View пагадзіўся з крытыкай Маска і адзначыў, што Джейсон Тондра, кіраўнік D&D і старэйшы дызайнер Wizard of the Coast, назваў сваёй аўдыторыяй цэлевой прабуджаных. Ён адзначыў, што Wizard of the Coast плеваць на тое, што думае Ілон Маск і любы іншы Грагнард. Гэта, карацей, тыпу, гулец старой школы. Ведаеш, што Ілон Маск зрабіў? Забаню яго ў Твіттары. Не, ён спытаў, колькі каштуе Hasbro. І ў адказ атрымаў 8-12 мільярдаў рыначнаму кошту. Бляха, у яго... Але набыць яе рэальна за палавіну гэтай вартасці. Блямба. Ты ведаеш, што... Просто цікава. Калі б Ілон Маск набыў бы Hasbro, што б было б? Ты ведаеш, што калі ён зможа, калі ён набудзе гэта, зразумела, што ён хутчэй за ўсё гэта не набудзе, як і хутчэй за ўсё ён не створыць сваю студыю, у якой гульні будуць разрабляцца выключна пры дапамозе штучнага інтэлекту, як ён гэта плануе зрабіць. Вось, але калі ён набудзе Hasbro, то у яго будуць права на серыі Трансформер, Монополію і нават My Little Pony. Не, мне здаецца, серыі Трансформер пасуе нейкая вось гэтая трансгендернасць, таму што, трансформер, трансгендер. Слухай, быў адзін чалавек, які казаў тое ж самае, ён мяне за гэта адменяць. У Ілона Маска ёсць добрыя думкі, вось, але пакуль што міма. Да. Ты мне там нешта абяцаў распавесці пра новую прататыўку ад Sony. Новая прататыўка ад Sony. Ты ведаў, што гэта самы прадаваемы гаджет? Ведаў, але ён самы прадаваемы таму, што ён тыпу па колькасці, колькі яны вырабілі і колькі яны прадалі. Не. Сярод усіх гаджетаў для кансолі PlayStation гэта самы прадаваемы гаджет. Яго набываюць больш, чым геймпады. Бляха, можа і спрацавала насамрэч. PlayStation Portal, калі што. Яны ведаеш, што ў апошнім... можа завезуць, ёсць жа зараз гэтая тэма, што яны завезуць геймінг з клауда і просто... Яны ўжо завезлі. А, ўжо завезлі, окей. Так. І тыпу табе не трэба мець PlayStation 5. Не. І яно працуе нармальна? Яно працуе. Яно працуе ў Літве нармальна? І гэтага я не ведаю. Але мне падаецца, што так павінна працаваць. Усё ж залежыць выключна ад твайго інтэрнэту. У мяне дома інтэрнэт зараз нармальны. Мне просто цікава. Я гэта застаўлю просто паглядзець. Яна зараз каштуе у гэтым божухна. Яна на зніжцы на дадзены момант, але 215 евро. Колькі? 215. 215 евро. Гэта амаль 3 DualSense. Слухай, так. Але гэта паўнавартасная, ужо паўнавартасная кансоль. Але якая запускае гульні з воблака. Зараз, пачакай, я ў ChatGPT гэта праб'ю, і мы з тобой працягнем. Што ты праб'еш? Пра тое, як працуе клауд-геймінг. Вогуле ці як? Просто табе стрымы якія гульні дакладна. Вось, гэта я і хацеў прабіць. Тут толькі 120 гулян.
Ебать, а то ж ты гуляешь кожны дзень по 5 гулін. Не, чувак, это тыя гульні, якія ўваходзяць у іх у пакет. Магчыма, там ёсць, ну, тыпу, магчыма, гэта гульні, якія мяне не цікавяць. Але з іншага боку, я ведаю, што яе можна прашыць і пагуляць у гульні з PSP. Ну, вось. Ну, слухай, окей, калі яно умее запускаць гульні PS5 з воблака на дадзены момант, я потым яшчэ вывучу гэтае пытанне, таму што дзядзька, яны там, я не ведаю, умоўна падкруцілі NVIDIA GeForce Now да экрана гэтага, і ўсё ў іх працуе, бо на дадзены момант, наколькі я ведаю, NVIDIA GeForce Now працуе вельмі добра. Тая ж Багема ўвесь час вядзе стрымы з NVIDIA. Ну так, да. Я не помыляюсь. Кто-нибудь, хто датычны да Багемы, скажыце. Просто за 200 евро атрымаць сабе гульні ад PlayStation 5, яно гучыць, ну, даволі зразумела для вельмі шмат каго. І каб паспрабу ведаеш, ты не ведаеш, напрыклад, ці вкаціць табе гульні з PlayStation. Вось ты, я умоўна. Дзядзька, тое ж самае можна сказаць пра Switch. Ну, так, але на Switch няма магчымасці набыць таннае некую прыладу і паспрабаваць гэтыя гульні. Чаму? Ну хаця не, зараз же ёсць Switch Lite. Да, слухай, я забыў пра існаванне Switch Lite. Ну вось. Ну окей, да. Тады мне, ў прынцыпе, зразумела, чаму гэта прадаецца. І вось на дадзены момант гэта вось ты толькі падумай, гэта самы прадаваемы аксесуар для кансолі. А яна лічыцца аксесуарам, яна не лічыцца асобнай прыстаўкай. Ну так, таму што і у яе, тыпу, гэта ж проста Android-планшет. Не самы гэта не самы дарагі, прычым так. Просто DualSense яны і так распрацоўваюць, що там распіліць умоўна, уебаць экран і ўсё. Ну, слухай, да, гучыць лагічна. Партатыўкі ў Sony, дарэчы, яны ж заўжды, ну, іх было толькі 2 партатыўкі, калі не лічыць тое, што яны выпускалі для PlayStation 1, у іх былі такія маленечкі, як Тамагочы, вось туды можна было запампаваць гульню, але гэта было папулярна толькі ў Японіі. PlayStation PSP першая, яна была раз'ёбная. Вось. І яе яшчэ вельмі хутка прашылі, і у яе вельмі хутка завезлі Homebrew, і гэтак далей. Просто народная кансоль. Калі ты зараз, вось нават зараз возьмеш... Homebrew — это нешта вино? Нет, Homebrew — гэта... Да, добра. Калі хто не ведае, калі нехто думае, што Homebrew — гэта віно ці сыр, то Homebrew — гэта аплікацыі, якія былі распрацаваныя незалежнымі камандамі. Да, не прадаюцца, а усталёўваюцца. PS Vita раз'ёб была. Вось. І зараз PS Vita вы можете зайсці на любы маркетплейс, паглядзець, колькі яны каштуюць. Яны каштуюць, по 200 евро. За тыя грошы, што вы набываеце сабе PS Portal, вы набываеце сабе звычайны PlayStation Vita. То бок ты хочаш сказаць, што кожная партатыўная кансоль, якую выпускалі Sony, была паспяховая? Пакуль да. То бок гэта ніяк не яна не была паспяховая. То PS Vita цалкам правалілася па продажах, таму што яе, па-першае, не паспелі так хутка прашыць, таму што яе нармальная абарона была, і там цалкам яна стала прашывацца там толькі некалькі год таму. Дагэтуль там трэба было мацерынскія платы замаўляць спецыйныя, у якіх прашыўка 360 стаяла і гэтак далей. Ну, але зараз яны каштуюць. І зараз яны каштуюць, таму што зараз яны прашываюцца, і яна атрымала цалкам сабе новае жыццё. І тыпу там і гульні партыруюць да сіх, і там вельмі вялікая кам'юніці. Вось. Як там Wii U? Таму ці што, яны ж глядзяць на поспех Switch'a, яны глядзяць на поспех Steam Deck'a. У іх перад вачамі 10 тысяч кітайцаў, якія распрацоўваюць вось у форм-фактарах геймбоя, вось гэтыя кітайскія кансолі. А Wii U там як? Што? А Wii U там як? Жива? Ну, і Wii U ніколі не была партатыўнай кансоллю. Ну так. Гэта паўнавартасная кансоль, якая мае просто дадатковы экран у геймпадзе. Вось. Пра 3DS-кі ўвогуле не трэба нічога казаць, яны там рынок раз'ебалі і былі самымі галоўнымі канкурэнтамі Sony. І у выніку, хачу нагадаць, трахнулі іх па продажах. Так-то. То бок яны, PSP не стала самай прадаваемай партатыўнай кансолью, таму што там усіх абскакалі Nintendo. Вось, таму, здаецца, яны лагічна, што хочуць сунуць ногі. Господи, якое яно маленькае. Што? Пломбір. Так. У мяне яшчэ тут, во.
скажу, аблепілі. Абклаўся з жывёламі. Ну, таму Sony вельмі хоча зноў памачыць ногі ў гэтай вадзічцы, зразумець, наколькі ім там Вадзічцы камфортна. поспеху. Ну, слухай, бля, ну, ось, як па мне, я не ведаю, але з PlayStation Pro яны праебалі цалкам. Ну, магчыма, да. Таму што... Я не кажу ў сэнсе продаж, я кажу аб тым, што калі у вас няма PlayStation і вы хочаце просто пагуляць у гульні PlayStation, не набывайце PlayStation Pro, яна вам нахуй не трэба. Так. Ідзіце, набудьце звычайную версію PlayStation. Вам, ну, калі у вас не 4К, Ultra HD, КМС, ПМС по Full HD, ну, тэлевізор на 200 дюймаў, вы нічога не заўважыце. Факты. Нават калі ты памятаеш, можа, гэты момант аб тым, калі была прэзентацыя PlayStation 5 Pro і былі гэтыя, тыпу, давалі патэсціць яе, там геймпады былі на кабелі. Чакай. Пломбір. Я же тебе не чую. Так убери наушник один, каб ён чуў. Так прыязджай, паціскай яго, шо ты гэта? Шо, блядь, 9 часоў? Ну, не зараз, заўтра. Заўтра я буду збірацца, мне ў панядзелак у дзень. Ты ў панядзелак у дзень. Так. Бок у тебе яшчэ заўтра есть час слюні попускаць. Блядь, слюні попускаць, мне трэба прачнуцца. Мне трэба выспацца, па-першае. Мне трэба папраць, мне трэба кватэру убраць. Пиздец. Мне трэба да крамы, блядь, схадзіць, у меня холодильник пусты літаральна. Да, разумею. Ну дык вось. Карацей, на прэзентацыі PlayStation 5 Pro былі кабелі. То бок, ну, геймпады былі на кабелях. Нельга было атайсці далёка. Там журналісты амаль упрытык да экранаў стаялі, каб было умоўна. Магчыма, гэта не так. Магчыма, гэта выключна дзеля таго, каб не скралі геймпады. Вось. Але кажуць, ёсць такія версіі, што гэта выключна для таго, каб была бачна хоць нейкая розніца паміж звычайнай PlayStation і PlayStation 5 Pro. Да, вось факт. Вось такая вось муня. Ну, так што не набывайце кансоль за 800 евро. Фішка, чаму кампаніі, якія распрацоўваюць гульні, а не атракцыёны, яны ўсіх ебуць. Што заўжды з'явіцца які-небудзь чувак, які распрацуе інді-гульню, якая, ну, вось, максімальна ўсіх выебе. Ты пра Баллатра? Не, я не дакладна, я кажу, што вось як мы только... Просто у кампаній зараз ёсць некая, як па мне, просто гэта маё персанальнае меркаванне, у іх ёсць нейкая стагнацыя, тыпу вось у Sony, у Xbox, у Switch нашмат у меншай степені, таму што гэта платформа, яна больш пра experience, пра гульні experience, якія цябе, ну, вось, тыпу, не сказаць, што ты гуляеш у Марыо, блядь, праз сюжэт, чувак. Я не згодны, дядька, я цалкам не згодны, таму што мне падаецца, усе ўжо нагуляліся і ў Зельду, і ў Марыо. Факт, таксама. Магчыма, можа і так на гэта глядзець. Мне падаецца цалкам стагнацыя ў гульнявай індустрыі. Ну так, таму гэта будзе больш правільна. Нельга прапанаваць ніякага новага экспірыенса, і патрабаваць за гэта грошы. Пераплюнуць фільмы на іх жа тыпу прасторы даволі складана. Ну там вось гэты Кадзіма выпускаў Death Stranding, і вось ён жа яго калі выпускаў, ён казаў, што гэта тыпа кінематаграфічны вопыт. Але калі ты тыпу вось пагуляеш у Death Stranding, магчыма, у цябе будзе адчуванне, што ці хадзячы замак паглядзіш. Да, што не... Ну то слухай, ён сам перамяшчаецца, не трэба кур'ер. Блядь, там Миядзаки, да. Да, там трэба был жарт про Dark Souls, чувак. Так я сказаў. Короче, просто магчыма, я просто шмат ад каго гэта чуў, што па Death Stranding атрымаўся бы пиздаты серыял. І магчыма бы і так, магчыма. Просто пагуляць у Death Stranding. Што? Просто пагуляць у Death Stranding. Так я про то і кажу, што часам тыпу з Death Stranding. Бля, гульнявае кіно для каго придумалі на YouTube? Бля, я ты вспомнил. Да, я памятаю. Ты напрыканцы гэтыя слайды появляліся, і ты пераходзіш. Ну, слухай, я нават да сіх, я калі учора я бачу гульнявае кіно па Сталкеру. Другому ужо ёсць, ну, цалкам. Ты іграфільмы маеш на увазе. Так. А я думаў, гульнявае кіно. Ты памятаеш, як раней там же на гэтым на відосах раней можна было размяшчаць спасылкі на іншыя відосы.
і чувакі рабілі тыпу павествавательныя відэа, дзе ты абіраў, што робіць твой персанаж. Я думаў, ты пра гэта кажаш. Але ж мне падаецца, гэта ВК было, на YouTube такого не было. Не, на Ютубе гэта было, но ў ВК ніколі не было такого функцыяналу. Там толькі быў забілі. Чамусьці сябе чую нашмат гучней, нібыта чым размаўляй, калі ласка. Раз. Таму што я, магчыма, ару, блядь, на ўсю. Ну да, магчыма. Network connection 10 з 10. Ну ты, здаецца, і не фрызіш у мяне вось зусім, ні разу не фрызіў. Да? Добро, давай, там засталася апошняя навіна, вот. Launcher 2K Games выдалілі, больш не трэба табе 2K Games, каб зайсці у свой любімы які-небудзь Borderlands ці NBA. Чаму гэта зрабілі? Таму што лаунчер 2K Games нахуй нікому не быў патрэбен. Не тое, што ён нахуй нікому не быў патрэбен, ён жраў рэсурсы памяці. За яго былі моманты, калі чалавек вогуле не мог зайсці ў гульню, таму што гэты лаунчер просто павісаў. Карацей, было шмат... Наследнік Старгейту, памятаеш, быў такі. Карацей, было вельмі шмат тэхнічных праблем з гэтым лаунчерам і вырашылі проста пазбавіцца ад яго, што я лічу цалкам добрая ідэя. Можна яшчэ, калі ласка, нахуй выпіліць Ubisoft Store, вось, і Origins. І Origins, дакладна, вось, просто нахуй адразу. Тыпу, давай ввогуле жах. А я помню, таксама недавно нешта было... Таксама нейкі лаунчер, які запускаецца паралельна з запускам гульні на кансолі, блядь. Да, я так спрабаваў паглядзець, што такое ваш Assassin's Creed зараз, і мне такі, аўтарызуйся ў нашым лаунчеры. І я такі, дзякуй вялікі, да свідос. А потым ты аўтарызуешся, а твой аккаунт выдаляюць адразу. Бо вельмі давно не было актыўнасці. Факты прыехалі. Я не чуў, каб аккаунты ў стыме выдалялі. Мне здаецца, людзі імі валодаюць просто за ўсё, тыпу, па наследству можна перадаваць. Ну, карацей, што? Што карацей? Мы вельмі рады за 2K Games, што ім не трэба болей выдаткоўваць грошы на бессэнсоўны ебаны лаунчер. Калі ласка, займіцеся справай. Лепшай гульнёй у гісторыі для PlayStation прызначана Original Metal Gear Solid. Кажуць, дарэчы, што... А чаму не Horizon Zero Dawn? А ведаеш, што самае цікавае? Таксама журналісты добра адклікнуліся аб God of War 4, Red Dead Redemption 2, лепшая гульня на PlayStation, The Last of Us і Shadow of the Colossus. Незразумела, якім чынам тут Red Dead Redemption 2, але Rockstar, дзякуй, што сказаць. Дзякуй, Rockstar, за каўбою. Можем паўтарыць. Шо? Дзякуй гэта за тое, што паслухалі, Пламбіру за тое, што паляжаў на фоне. Неяк у нас сёння доўга атрымалася, не? 2,5 гадзіны. Гэта з часткай для Патрэёну? З часткай для Патрэёну. А калі вы бачыце, што тут не 2,5 гадзіны, то трэба падпісвацца на наш цудоўны Патрэён, дзе вы можаце перайсці па спасылачкі у нашу цудоўную элітарную суполачку, дзе там яшчэ шмат спасылачак. У нас он нядаўна чалавек нават рэкламаваў нейкую свой бізнес. Я такі не зразумеў, што гэта было. Я таксама. Я спадзяюся, што гэта не таварыш майор. Бо калі гэта таварыш майор, то нам усім там пізда. Дакладна. Але не, мне падаецца, яго недзе бачу у нас таксама. Вось. Што яшчэ? Спасылачкі ўнізу, мой родны гук, заносьце грошы, глядзіце Нямону, ідзіце ў тэлеграм-канал Вожыка, паглядзіце, там ён выклаў, што мы хаваем у цемры. Таксама, што яшчэ я магу згадаць? Я магу згадаць добры падкаст апошні вальнадумства, цікавы госці, цікавыя абмеркаванні. Вось, і яшчэ апошні падкаст медіа. Хопіць накідаваць мне просто, блядь, потым гэтыя спасылкі шукаць усе. Я магу табе і апісанне напісаць, і назву прыдумаць, і спасылачкі кінуць. А можаш яшчэ вокладку зрабіць? Мы з табой тады з табой цалкам махнемся месяцамі, і я табе яшчэ свядзенне гуку аддам. Я толькі змантую, можна? Дзядзька, калі б я ўмеў бы свадзіць гук, а я табе казаў, навучы мяне свадзіць гук. Да, трэба. Вось. Я бы рабіў усё сам, але
на жаль. Ну карацей, вось яшчэ і медзяжабу можете паглядзець. А яшчэ ў Гомзіка, дарэчы, хутка будзе новы падкаст і он будзе яго весці з Алексам. Я такі не зразумеў, Алекс гэта Алексей ці Александр? Якім Алексам? Алекс. Так Гомзік сам Алекс. Яшчэ адзін Алекс. Вас слишком дохуя. Ну так, трэба яшчэ мяне, Вожака і IT-бараду туды пасадзіць. І РГБ. І сусвет нахуй схлопнецца просто. А РГБ, блядь. Ты уяўляеш, як чаму было ты так ігнаруеш РГБ, блядь? Што яшчэ раз? Чаму ты так ігнаруеш РГБ? Так я згадзіўся, тыпу, я хацеў сказаць, было б прышпільна, калі б мы сядзелі ў адным пакоі, ты б увайшоў туда і сказаў бы: Лёха! Гэта як ведаеш, гэты эксперымент аб тым, як чувак сабраў там больш 100 чалавек з адным імём. І тыпу пачаў паміж імі конкурсы праводзіць, але не кажучы, ну не называючы іх па імені і не давая магчымасці размаўляць ім паміж сабой. І што было, калі ён аб'яўляў пераможца. І ён такі, ну тыпу, пераможец такі-то, такі-то, і просто ўсе людзі падыходзяць адразу. Што? Там тыпу больш за 100 чалавек, калі не памыляюсь, было. Вось, карацей, цудоўненька. Так, добра, усё, усім пака, усім да вядзення.